Здароўкі. Усіх вітаю, вітаю. Як вы хутчэй за ўсё ўжо зразумелі па гэтай музыцы на заднім плане. Сёння ў нас на стрыме будзе такая усім вядомая знакаміты гоначны сімулятар пад назваю Mario Kart 3D. Так, гэта ён. Ладно, зразумела, я не шызм, сёння мы будзем гуляць у Stalker. Сёння будзе Stalker. Я мяркую, уже хутчэй за ўсё усе даведаліся, што наша беларуская суполка пад назваю Беларусіці сумесна са спадарствам злагоднага цмока падрыхтавала пераклад для Сталкера Цень Чарнобылю. Таму сёння будзем глядзець. Дзякуем вялікі за пераклад. І сёння паглядзім гульню. Насамрэч, я хацеў, калі шчыра, пагуляць у сталкероў ва ўсіх старых. Ну, якраз хутка ж выходзіць новая частка. Трэба было крышачку прыпомніць, пра што былі папярэднія. Вось. Але я хацеў, праўда, па такой храналагічнай паслядоўнасці, то бок пачынаючы з чыстага неба, потым Цень Чарнобылю і напрыканцы Кліч Прыпяцю. Але раз уж так уж сталася, што з'явіўся пераклад, ну, трэба паглядзець. Адзінае, што я зараз хвілін 20 спрабаваў зразумець, як захапіць гульню. Бляха, старыя гульні. На жаль, аніяк, акрамя як праз захоп усяго экрана, захапіць яе не атрымоўваецца. Уж не ведаю чаму. Уж не ведаю, як так. Але як ёсць. Ну што, паказаць вам гульню? Спачатку, правда, вы пабачыце мой працоўны стол, я так разумею. Зараз будзем змагацца за тое, каб вы яе пабачылі. Так. Зараз пабачым, ці ёсць нешта на стрыме.
Так, пакуль што нічога не бачу. Ну-ка, што калі заладаваць гульню? Так, ну хутчэй за ўсё гук-то ёсць. Але гульні на экране я не бачу. Чакайце. Так. Так, спроба другая. Так, ёсць, бачу. Ура! Так, гэта яна. Мелтер і Юргена, здароўкі. Так, атрымалася. Не здзіўляйцеся, калі пасярод стрыму вы заўважыце надпіс «Актывізуйце, калі ласка, сваю версію Windows». Я так разумею, гэты надпіс хутчэй за ўсё таксама будзе захоплівацца. Я падумаю, можа, калі будзе яшчэ наступны стрым па гэтай гульні, магчыма, можа, прыдумаю нейкі іншы варыянт, як захапіць гульню без захопу ўсяго экрану. Давайте пачынаць. Я так крышачку наладкаваў, паставіў патрэбную раздзяляльнасць і гэтак далей. Я думаю, акрамя вось гэтай праблемы з захопам іншых не мусіць быць. Вітанкі, Арыгана, вітанкі. Так, не да гульні. Давайте новую пачнем. Дзе, дарэчы? Пачакайце. Трэба выйсці ў меню. Кайф. Ну, спадзяюся, зараз паглядзім. Пачнем на майстры. Гэтую гульню я праходзіў раней. І не раз, калі шчыра, можа, раза 3. Апошні раз дакладна на майстры, таму я мяркую, гэта тут будзе не як з Outer Worlds, тут хутчэй за ўсё мы дадзім рады. Дон Дабідон, здароўкі. Так, топ гульня. І абсалютна неймаверны кайф тое, што цяпер з'явілася беларуская лакалізацыя. Нехто там усё хацеў гульні з жахамі ў мяне на стрымах. Вось вам. Бачыце? Амаль што жахі. Хіба не жахліва? Як я ўжо казаў, я запускаў проста, каб патэсціць. І я ўжо... Так, дарэчы, ці гульня не надта гучная, бо у меня ёсць адчуванне, што занадта. Калі што, кажыце. З гэтым згодны, што на Энравент Цемітэрі у нас галоўны па жахам. Так, я казаў, калі будзе занадта гучна, кажыце. Вось наконт гука я не ўпэўнены. Што казаў? Дарэчы, зараз пабачыце, спадарства ўшыла ў гульню субтытру, то бок нават у гэтых загадзя запісаных катсцэнах вы гэта ўсё будзеце бачыць, супер проста. Я быў такім задавальненні, калі пабачыў. А це ще живий. Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще. Ну, я услых уже читати не буду, я сподіваюся, ви і так усе бачите. І поспіваєте читати. Зараз будемо глядіти, як Сидорович їсть курочку. Смачно їсть. Що ти притяг? Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка! Правила знаєш? Викинь його. Але ж він живий! Брешеш.
Не може бути. Хай мене зона ковтне, якщо брешу. Давай його сюди. Так. за Ніколи цю ви не розумів. чухню Узяв, я бляха, дам чужі тобі- речі, пішов комплюхтери колупатися. Ну що за чоловік? Все. Здоровки. От що, мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається. Як висті. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить є за що. Так, порозмовляти з тобою можна вже нарешті? Вибирай, як ми з тобою вчинимо. Або я тобі зараз мізки вправлятиму, як зазвичай з новичками. Ну що, роблю. я лишу досвідчений Або сталкер, ж правильно? розмовлятиму, як з досвідченим сталкером. Не маю сенсу. Отримуй Хоч і завдання і хочеться, вперед. коли широ почитати, що вони тут подрихтували у якості перекладу. Але давайте все ж скажемо йому, що ми Є доволі справа, досвідчені. мічений. Треба знайти сталкера на ім'я Спритник. У нього була важлива Будемо зараз інформація для мене. Жевжика шукати. Він зник десь поблизу мосту. Його треба знайти, живого чи мертвого мені байдуже, та забрати інформацію. Сходи до Вовка, він тут у місцевому таборі. Розпитай його, може він знає, де той Спритник може бути. Ну, слухайте, супер. Кайф. Ну, добре. Паспрабуем знайсці Жевжика. Так, гэта ўсё пакуль, прынясеш мне флешку і уважыцімеш, што часткова за паратунак ты расквітаўся. Ну, добра. Добра. Все, нарэшце можна Вдалого выйсці. тобі полювання, Давай, сталкере. сідой. Пакуль. Чуі. Мы дома. Здорово, хлопцы. Треба крышечку прызвычаецца, я так тут пашвэндаюся, пазбіраю што-небудзь. Зараз адразу да гэтага воўка не пойдзем. Плюс трэба будзе прыгадаць. Я так разумею, нож мы атрымаем толькі пасля размовы з воўкам. Ну, пойдзем да яго. Возьмем тое, што ён дасць. Беларусіці, вітаю. Як я ж ужо казаў, дзякую вам вялікі за пераклад. Здароў. Мне трэба Жевжик. Не падкажаш, дзе яго знайсці? А з Жевжикам бяда, тут поруч на ягоны аддзел напалі бандыты, а Жевжика забралі з сабой. Ён толькі і паспеў создаць. Ягоныя паплечнікі, падобна, да Бога пайшлі. Хлапцы паведамілі, што злоснікі цяпер на старой аўтастанцыі за дарогаю. А вы сваіх з палону не вызваляеце? Не па-братэрску зусім, ці боязна? Даў бы табе заюшыну, але без рацыі. Не так усё проста, людзёў у нас мала, ды і тыя шчанюкі на галаву. Не магу я рызыкаваць. Калі мы гэты табар страцім, тады ўсё усім нармальным сталкерам будзе блага. А сам ты што? Як не адхарыш, то помач прыму. Не ганарысты. Дык што, паможаш? Прапануеш мне? Дык не, так у цябе нічога не ўдасся. Мае выведнікі добрыя ваяры. Цяпер яны тых вырадкаў пільнуюць. Разам мы, мяркую, маеце немалы шанец. Ну дык што, ці боязна? Ды я паспрабую, я ж не супраць. Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде Хедхампер, потрібно, вітаю. атакуйте. Прийом. Так, ну мы зараз да хлопцаў не пойдзем. Давайте мы крышачку. Ствол униз.
Да добра, добра. Уже адразу кажа, ствол прыбяры. Беларусі, вам вялікі дзякуй. Без вас бы не было магчымасці пагуляць сёння. Пойдзем пашукаем, што тут у хлопцаў. Потым сходзім да сутарэння, як побач. Гэта не добра, вядома, красці ў людзей, але што зрабіць? Я ўжо так уже не вельмі памятаю, калі шчыра, дзе тут які тайнік знаходзіцца. Трэба будзе яшчэ крыху прызвычаіцца. Усё ж даўно не гуляў. Дзякуй вялікі. Ну мы пакуль што самі паспрабуем пашукаць. Прынамсі адной, дык я дакладна памятаю, яна недзе вось тут. На гэтым шардаку. Давайте пакуль што паходзім, пазбіраем ежу якую-небудзь. Крыху батону возьмем. Так. Кайф. З голаду не памрэм ужо. Ужо добра. З'явився, значить, у зоні чорний сталкер. Почав приходити вночі до одного табору. Да добре, добре, зараз Суне приберу. руку до намету і каже таким страшним голосом: водички, попити. І як ото хто не дасть чогось цього, Пайшлі анекдоти. приб'є від того. Стоп, ні. Хлопець один пішов, Тут нічого нема. виліз тихо з намету, натяг шкіряну рукавичку Полезли? і поліз до сусідів. Стоп, тут же гэта... Бляха, я забыл. Водички, попити. Тут же я наколькі памятаю, тут пакуль ты не даведаешся пра схованку, яна будзе пустая, так? Ага, окей. Окей. Ты божухна. Лесвіцы ў старых гульняў. Ну що, пойдзем да жэўжыка тады? Мы яшчэ ў любым выпадку сюды вернемся. Ды і не раз. Таму яшчэ будзе магчымасць тут пахадзіць, палутаць. Зараз пойдзем хлопца выратуем. Які тут побач? Недзе тут мусіць валяцца. Як яго там, Толік ці... ці як это там яго імя? Здорово. Что, хлопче, дыранули? Допоможи, брате! Візьми з трупа аптечку! Ти як, Я не живий? можу дотягтися! Допоможи, Ти ось брате! гори. Дякую, Мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своєму таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг. Так, Толік, я все ж добре пам'ятаю. Ось вертольот від самого початку. Да, що, побалакаємо? Що здарилося? З вылазу вярталіся і на бандытаў наклюкнуліся. Аднаго нашага адразу кокнулі, а жэўжыка з сабою пацягнулі, бо ён ім нешта набрахаў пра схоўку з артефактамі. А я памерлым удаўся, так і выжыў. Мне, дарэчы, жэўшык трэ, пайду да яго. Ці пойдзеш са мною? Ох, дружа, ваяр з мяне цяпер як злайна куля. Расхіляюся троху і да вёскі паплятуся. Я людзям, пэўна, раскажу, што ты мне памог. Дзякую табе яшчэ раз. Ну, добра, давай, ачуняй. Што, дарэчы, новага? Маркотна ўсё. Надоечы выдра запрапасціўся. Нават не верыцца, не пашчасціла яму. А дык... Не зразумеў, што гэта было. Так, Толік вырашыў неяк рэзка перарваць размову. Чакайце. Толік. Мы не дагаварылі. Блях. Ну, ён, пэўна, хоча дадому. Эргана, ты пра што?
Что ты мела на увазе? Дайте крышечку подрыхтуемся, бо зараз будем с хлопцами змагаться. Так. Бляха, з такою зброєю буде складано. Бляха. Я уже... А, ти в гэтым сэнсе? Не. Наколькі памятаю, раскажа сапраўды. Шапіся. Сапраўды раскажа. Да, алло. Блях, я просто патроны марную крыширю. Все, я пошел. Будем... Так. Не подходь. Кирюся і Люся. Вітаю, вітаю. Долучайтеся, вядома, будем стримить. Весь тыдзень наступны. Я так думаю. Так, а вось і хлопцы наши. Будем поразмаўляем з імі. Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. Да, добре, зараз подойду. Так, на конт схованкаў. Так, я памятаю, што там сапраўды трэба спачатку даведацца. А, есть регулярные? Ага, добра, я пошукаю. Так, беларусіці, добра. Я... Можа на наступным стріме я падрыхтую. Я буду тады, можа, спасылкі посціць у чат. Каб спадарства побачыла, куды трэба ісці, каб спампаваць. Пераклад. Пятруха. Дароўкі. Кэтхампер, это ты, пэўна, пра Інвіль, якая зараз гэты Skyrim стрыміць? А што, дарэчы, яшчэ? Так, Інвіль. А што, дарэчы, за гульню раздаюць? У ГОК? Здароў, дружа, ВОК нас ужо папярэдзіў. Ці маеш пытанні? Так, колькі бандзюгаў? 7-8, двое ля... у войсце, двое ў правым будынку, лягню, двое ў левым будынку, там і жэўжыка хаваюць. Яшчэ часамі па надворку нехта шлындае. Нібы ўсё. Ну што, пачынаем з Богам? Ведаеце што? Не хачу, каб хлопцы загінулі. Давайте, можа, ў соло паспрабуем. Паспрабуй сам. Давай-ка я сам. Ты пачакайце мяне тут. І мы з вами потым паразмаўляем. Зараз яшчэ пойдуць на якую-небудзь анамалію наткнуцца. Не, дарог я смада, не. Макса Пэйна яшчэ не прайшлі. Але я думаю, што бліжэйшым часам Макса Пэйна не будзе. Я думаю, вернемся да яго не хутка. Праходзіць там яшчэ даволі шмат. Чакайце, што у нас ёсць? Давайте вот з гэтым паспрабуем. Ведаеце што? Давайте ім у самую сраку зойдзем. Так. Стоп, ведаеце што? Пачакайце. Я ўжо не зусім памятаю, як тут захоўвацца. Мне здавалася F5. Хіба не? Чакайце, трэба паглядзець, гэта важна. F6? Гэта неяк не зусім зручна.
Так, а заладавать давайте, певно, на F9, бо, звичайно, я так. Так. Заховалося? Все, бачу, заховалося, добре. Так. Бляха, блідінг прокнув. Чекайте. Все, добре, ми живі. Так, мені здається, я сьогодні не траплю. Я ніяк не чекав, що... Бляха, падла, вийди. Где? Ты говна ковар. А, бляха, як ти... Так. Господарство, вельми... вельми напружений момент. А, бляха, почекайте. Ну, пакуль пачатак нядрэнны. Так, я... Так, наконт пытання. Так, я інструкцію карыстаўся, каб усталяваць пераклад. А што такое? А, так. Наконт гарачых клавішаў. Гэта сапраўды можна зрабіць. Я зараз крышачку паспрабую разабрацца увогуле з тым, што зараз адбываецца. Потым тады будзем думаць, як наладкаваць хуткі доступ да аптэчкі, да бінта. Гаўна кавалак, як он перажыў гэта? Цікавая ідэя для моду. Типу, каб іх забіваць было? Цікавей. Так. Ах ты! Так, гульня скончаная. Першая смерть на сёння. Чекайте. Так, стоп, где мой сейв? Стоп. Это ён? Мне здаецца, гэта не ён. Не. Бля. А дзе сейв-то, дарэчы? Я ж захоўваўся. Пачакайце. Так, ось зараз я бачу... Сейв быў. Я тебе... Ну, супер. Врятував. А як так здарилося-то? І гречного дядька Блядь. тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. От що, Мічений. Вважай, я розрахувався. Я тебе врятував. До того ж подивимося, як швидко в тебе дядька Що відбувається? не прочухається. Виконаєш для мене пару завдань. Дізнатися. Вважай, я розрахувався. Біс його знає, якого До тобі того цей ж стрілець як швидко в тебе макіяж. Ви так само Але я деташуєте? вже справи не прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. А, Біс його знає, так, якого до речі, тобі цей питання на стрілець контінструкції. здався. З інструкцією все Але я в супер. чужі справи не лізу. Де мої Хочеш заховування? значить, Що є за здарилося? Ну, чого стовбичиш? Бляха. Підходь, не кусайся. Бля, забить би тобі сідри. Вибирай, Бляха, як ми з тобою вчинимо. Да я- Є справа. досвідчений. Козел. Бляха, тебе би послать Жевжика шукать. Уроди. Вдалого тобі полювання, Да дякую, сталкере. дякую. Двері зачиніть. Козел. А як так сталося-то? Що я зробив-то?
Да Сидорович так ладно Як сказав зажав осел сейф. гіпопотаму, Бля. пора веселиться. Да веселимся, весело, вельми Что весело. вы за фигню верзете? Бляха, вельми весело. Ну, пойдем до Вовка. Ти, бляха, стоп. Почекайте, треба зрозуміти, а чому... Чому так? Підходь, поспілкуємося. Зараз порозмовляємо, почекай, мені треба розібратися на конзахованні. Де вони не створаються. Окей. Чекайте. Ну, віддать, прийдеться уручную заховуватися. Я іншого, ну, не бачу вийстя. Оце майстер. Класно граєш. Я поспробую. Разу. Дякую за зброю. Ну, побігли хутчей. Блін. Зараз знов Толіка будемо виратовувати. Я сапраўды не ведаю, як так сталося. І чаму не працюють сейвы. Гэта вельмі дзіўна. Ранило. Чекай, друже, зараз. Зараз. Тримай. Ось. Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Давайте поспробуємо ще раз з Толіком своїм порозмовляти. табором Може, гэтым разом я передам, нас не що ти сидів. мені допоміг. Такі гучні, хлопці. Летіть отсюда. Пробач. Пробач. Все, розмовляємо. Так, на чому ми там спинилися попереднім разом? Так, мені якраз жевжик треба. Окей. Так, очуняй. Що шувати нового? Нічого. Бывай. Короче, ён насамрэч нам бы нічога цікавого не сказав би. Починаємо спідранить. Ну, не починаємо, просто, ну, бляха. Я не думав, що ми літерально одразу сутикнемося з такою проблемою. Ми проспідранимо літерально до того ж моменту, на який ми спинилися. І гэтым разом захаваемся. Так, да, собак мы не пойдем. Так, хлопцы. Я пам'ятаю, ви не любите, коли со зброєю ніхто ходить. Здорово. Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. Здоровки, здоровки. Так, я пішов сам. Бувай. Все, так, побегли знов. Я зараз заховаюся. І уявим, що ми літерально на тим же моменті, на яким ми спинилися апошній раз. Як? Ну, будем так, я просто не ведаю, як інакш. Ностальгія, так. Сапраўды ностальгія. Як я вже казав, так, я хотів, до речі, запустить сталкеров, проходить их у хронологічній послідовності, починаючи від чистого неба, у яку я, до речі, не гуляв. А як вони мене заважили? Нікуди не треба. Як я... Як я не поцелив? Так. Так вот, что я хотел сказать. Я хотел, ну, пройти якраз сталкеров у хронологічній послідовності, починаючи з чистого неба, у яку я не гуляв. Потім би погуляли у Тінь Чорнобилю і скончили би клічем Прип'яті. Але, ну, раз уж з'явився переклад, будем користатися, будем гулять. Де хто? Біжить, бачу. Зараз сам зажмуришся. Заплющи очі. Так, наколькі я пам'ятаю, вось гэты гук, гэта тое, што мы знайшлі нейкі тайнік. Получи проклятый рявый! Бляга. Твою мать! Капец тобі! Я... Хлопці, шапіться. Так, не подиходьте. Чачу ж мене!
Яшчэ забываеш, што ў гэтай гульні ж, ну, тут же на паузу яна не становіцца, калі ты пераходзіш у інвентар. Мотай ливер на... Блін, гэта складана, без захоўванняў хуткіх, без... Слухайце, ведаеце што? Каб это зноў нанова не праходзіць. Дык я ўжо і забыў, наколькі... наколькі складана. У самым пачатку, калі ў нас не зброя, нармальна нічога няма. Так, там я яшчэ адзін выбег. Оба! Мотай ливер на тыке! Так, я бачу там яшчэ адзін. У нас уже хп не засталося. Дзе ён? Урым нах! Так. Ёб твой! Да куды ты пабег? Ага. Ну слухайце, пакуль не дрэнна. Так. Тут трэба памятаць, што кожны момант, калі я лутаю, можа нехта прыйсці. Так, пачакайце. Дзе наш грузавік? Хаваемся. Давайте колбаски покушаем. Каб подхиляться крышечку. Ну, слухайте, я не ведаю. Я буду думать, як вырашыць гэтую праблему, пакуль што так будем захоўвацца. Чакайце. Беларусіце, дзякуй вялікі, што завіталі. Дзякуй вялікі за пераклад. А мы будем праходзіць, будем атрымліваць асалоду ад гульні з якасным беларускім перакладам. Дзякую. Так, колькі засталося? Так, 2. Наколькі я разумею, 1 гэта жэўжык. То бок застаўся 1 бандит, хутчэй за ўсё. Ага, знайшлі. Выходзь. Так. Дзе ён? Што мне заўсёды падабалася ў сталкеры, дык гэта штучны інтэлект тут. Шчасліва. Завітвайце абавязкова. Яшчэ буду рады бачыць. Так, дзе ён? Дарэчы. Ага. Так, ідзем ратаваць. Стоп, не, я згадаў. Хлопці, ви ще живі? Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити. Дароўкі, жэжак. Вот дзякуй, браце, во гэта ўратаваў. Нават не ведаю, як я дзякаваць табе. Слухай, мне трэ флешка, што ты нёс гандляру. Яна ў цябе? Маю такую рэч. Флешка была добра схаваная. А гэтыя ёлупы нават шукаць нармальна не могуць. Добра, бяры. Ты мне што не кажы, жыццё захаваў. Дзякуй, а дзе ты яе хаваў? Мала што, мо спатрэбіцца калісь. Не ў саромным месцы, не бойся. Я на Сідаровіча працую за Поўдана. Кемлю, як хаваць інфармацыю. Дарэчы, я таму быдлу кашалёў наплёў пра схоўку з артефактамі. Дык яны аднаго туды выправілі. Схоўка там, праўда, аднак артефакт толькі адзін. Калі хочаш, то дам каардынаты. Ну, давай. Чаму не? Толькі не забудь, там звярыны розныя багата. І бандыт, што туды пайшоў, таксама не з кветкамі. Дык будзе асцярожны. Дзякуй, дзядзьку. І табе дзякуй таксама. Працу нейкую маеш, дарэчы?
Знайсці ўдасканалены гарнітур. Я, наколькі памятаю, гэта зусім побач тут. Тое, што ён спрабуе, тое, што ён просіць нас расшукаць, мы знойдзем. Мы знойдзем. Пакуль сядзеў у палоне, чуў, што бандзюкі балакалі пра схоўку, дзе яны хабар складаюць. Яны нібы куртку нейкую пекную там схавалі, а наступным днём якаясь пачвара пасялілася. Ды такая пачвара, што яны цяпер хадзіць туды баяцца. Прынясі мне ту адзежанку, калі ласка, я ўжо з табой расквітаюсь. Я бяруся. Так. Праца... Што чуваць новага? А нічога. Нічагусенька не ведаю. Голы як костка. Старшую. Углыб гэтыя чортавыя зоны мне боязна ісці. Дык удома працы няма. А жонка галаву дурыць. І жыць неяк трэ. На сметніку як паблукаць дзянёчак, то можна дробных артефактаў назбіраць. На хлеб з вадой стане. І то добра. Бывай, Жэўжык. Я спадзяюся, ён сам зараз дойдзе да Сідаровіча. Яго ніхто не заб'е па дарозе. А вось за бронікаў, які ён папрасіў нас знайсці, мы пойдзем зараз, бо наколькі я памятаю, гэта недзе тут побач зусім. Калі я не памыляюся. Давайте сходзім за бронікам і потым вернемся сюды і яшчэ палутаем. Так, чакайце. Так, сюды. Здаецца, сюды, калі не памыляюся. Так. Сабака, не падыходзь. Не падыходзь. Не падыходзь, кажу. Блях, я памятаю, што тут такі вельмі анальныя псы. Калі ласка. Дурны сабака. Шапіся. Слухай, а вы же ёсць нешта, што можна пазбіраць? Так. Нехта трапіў у анамалію. Гледзячы па гуку. Все? Можем бегчы? Так, все, добра. Месца, якое нам патрэбна, мы знайшлі. Слухайте, ведаеце, што мне здаецца? Трэба зноў захавацца, бляха. Вітаначкі, на Энравент Цемітэрі, так. Як бачыш, пачалі сталкер. На наскай мове. Так, ведаеце, што можа у мяне ёсць нешта больш цікавае? Так, бяжыць. Усё? Так хутка? Неяк занадта хутка. Слухайце, а не мусіць быць падпісана, як завуцца гэтыя пачвары? Ці такога не было? Не? Я просто не памятаю. Мне здаецца, мусіць быць падпісана, як яны называюцца. Так. Знайшлі куртку, якую нас прасілі. Слухайце, можна, дарэчы, нават не адразу несці, а Жэўжыку здаваць. Можам крышачку ім пахадзіць. І як толькі нам яе разламаюць уже до такога стану, што яе просто уже будзе немагчыма насіць, можна тады будзе яму здаць. Псевдосабака, здаецца. Так, я таксама нешта такое памятаю. Гэта ж, вось гэта звычайныя сабакі, так? А той псевдосабака. Здаецца так. Так, я хацеў тут крышачку пашвэндацца. Так, пачакайце. Паходзім, пазбіраем крыху. Все, вось гэтага моманту мы уже
Бляха. Тут, пэўна, тэлевізор хлопцы глядзелі, калі прыходзілі, а я ім сламаў усё. Карацей, ад гэтага моманту мы уже пачынаем не спяшацца. Мы уже цяпер ведаем, што нам... Так. Можна ўзяць водку? Не? Не тое, каб надта хацелася. Але неяк радыяцыю трэба ж будзе выводзіць з арганізму. Так. Бачу. Бачу тайнік. Схованка. Бляха, нічога няма. Нічога няма. Так. Знайшлі сродак, каб выводзіць радыяцыю. Тэлевізор зло. Я згодны. Я згодны. Ведаеце што? Чаго это я сапраўды шкадую там кагосьці? Так, я згодны. Глядзець тэлебачанне не будзем. Неважна якое і чыё. Толькі стрымы. Наўрад ці тут па тэлеку паказваюць стрымы. Так, што тут? Half-Life. Літаральна. Ну, супер. Мне здаецца, тут не надта было высока. Не ведаю, навошта я гэта раблю. Бо я наколькі памятаю, тут сапраўды далёка не ў кожным яшчыку такім нешта можна было знайсці. Амаль у кожнай такой скрыні пару патронаў у лепшым выпадку. Але мы ўсё зламаем. Бо гэта ж сталкер. Правильно? Так, мне здаецца, я ўсё абшукаў, што мог. Пойдзем да кардону. Я не буду складваць трупы ў пэўнае месца ўсе, як я звычайна рабіў пры сваіх праходжаннях. Мы гэтым разам будзем без такога фанатызму. Потым скажам хлопцам, што мы ўсё зрабілі. Калі яны нас усё яшчэ чакаюць. Стаять, бачу. Здароў. Я ўсё зрабіў. Ну, дзядзьку хоць куды. Усіх з свету збыў. Нам і не пакінуў. Каб сам не бачыў, то веры не даў бы. Пекны, нічога не скажаш. Што чуваць? Хадзі да табору, там усе навіны даведайся. Тут блізу Сідаровіча, ну, гандляра тутэйша, ёсць месца, дзе можна спакойна абначаваць. Ну, гэта мы ведаем. Усе, хто ўпершыню навакі, як ты, да нас зазвычай заходзяць. Досведу набрацца і адпачыць трохі. Пад бокам у нас вайскоўцы стаяць. Іх не бойся, але і на вочы не лезь, бо могуць пальнуць гэта ім як за папяроску. Ведаеце што? Дарэчы, да ваякаў мы завітаем і ўсіх там пазабіваем. Ну гэта таксама, гэта проста ўжо як традыцыя. Інакш складана уявіць, як это пачаць праходзіць сталкера і не зачысціць тое КПП. Адыдзі, калі ласка, хопіць жраць труп. Дайце хутенька лутанём і пабеглі. Тут у сэнсе, што там няма... О, ну добра. Сідарович, так?
Окей. А ён не занадто близько підійшов? Я гляжу, тут хлопці вже порозбиралися. До речі, вояки йдуть. Треба заховатися. Блях, це так незручно. Слухайте, а пойдем им наваляем? А? Зараз поспробуем так со спины зайти. Так, стоп. Мне здається, у нас не шмат патронов. Ну, коли не отрымается, да и ладно. Ще год тут торчать. Гребаний контракт. З допомогою снайперки, ну у нас покурває стільки вот такое говно. Я навіть не впевнений, що вона може ваншотнуть когось. Так. Так это было не... это было неудало. Да хлопці, я пожартував. Я пожартував, все добре. Чекайте. Блях, які негативні. О, кабани за нас. Почекайте, нам кабани допомагають. Ну не, это с такой зброєю їх розібрати буде вельми складно. Курва, дід. Так, не здається, ми тут не вивеземо. Я навіть не трапляю. Так, що у нас есть? Бляха, як він... Так, стоп. -1. Бляха, в этих кустах я нічого не бачу. Так, вон він. Іде. Стоп, -2. Так, гэта трындзяць по-расейску, я так само заўважу. Да помри, ласка. Да... Да як так-то? Стоп, да... Я ж літерально в голову. Фух. Дякую. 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 Ну, не дренно. Крыху поднялись на зброю. Не, тут не зетники. Тут, наколькі я розумію, гэта ўсё ж украінскія вайскоўцы. Але я не супраць усіх, хто тут у зоне. Слухайте, а ведаеце што? Можа, не будем на гэтым спыняцца? Іх там, правда, цэлы легіён? А у нас 0 хп, наколькі я бачу. Мы зараз батоном. Крышачку таксама з'ядзім кансерваў. Ну что, пойдем? А, слухайте, ведаеце што? Стоп, а як? Во. Ну все. Мне здаецца, мы падрыхтаваныя. Так. А я раптам не зрабіў так, што яны пойдуць зараз туды да лагеру.
Почекайте. Бляха. Тихо, тихо, тихо. В'єтнам почався. Сядім у кустах за древом. Так, як там? Так, я когось бачу. Бляха. Ні, ну так буде складано. Глядячи по голосам, я не уже недзе близко. Бляха. Так, иди. Так, он живый? Нас... Так, нам гамон. Окей, я зрозумів. Я зрозумів. Так, давайте одразу ховаємося, поки нас не заважили. Так, мне, до речі, спрацював автомод. Я не ведаю, що ви там такое написали. Тільки то ён на слово Ганс так відреагував. Ріганок, это ён на твоє слово так відреагував? Так. Ну я не ведаю. Мы будем шакать по куриной. Ты, бляха. Так, что будем робить? Ситуация довольно дрянная. Так, почекайте. Слухайте, яны ж пэўна ўсе сышлі? Не, яны не ўсе сышлі. Бля. Адшапіся. Адшапіся. Блях, мы яшчэ па міннаму полю неякаму бяжым. Навошта я гэта пачаў? Можа, не трэба было? Хлопцы, может, домовимся? Я домой пойду. Ну нічого, ми зараз, ми дадим раду. Не хваліть, не хваліть. Так, треба тільки одразу. Так. Бежим зигзагами. Как докладно не поцелили. Мне адзінае, што не падабаецца, мне здаецца, я іх прывабіў да лагеру, і яны зараз сюды прыйдуць. І вось гэта не вельмі добра. Ну яны сюды ідуць. Я не хачу падстаўляць хлопцаў. Але ж я гэта зрабіў. Але ж я гэта зрабіў. Бляха, можа, ўсё ж працуе F5, калі ласка. Не хоча. Ну я не ведаю. Карацей, захоўванні не працуюць. Так. Я спадзяваўся, што яны, можа, перасталі нас бачыць. Я не разумею, куды ляцяць кулі? Неяк дзіўна, неяк это... Так, ён побач? Так абыходзяць з усіх сторон. Так, мінус. Да як так? Як я сховаюся тут у елку.
Стоп. Так, я кудись по целю. Так, ну яни, яни нас не бачать. Никуда ты от нас не денешься. Мені здається. Так? Ёб твою- Попали! Турила, ты лучше не нарывайся. Слушайте, я Выходи нас... сам с поднятыми руками. Бросай оружие и выходи. По-хорошему. Бляха, яны всі сюди прийшли. Так, а що... Турила, ты лучше не нарывайся. Почекайте. Бросай выходи сам выходи. С поднятыми руками. По-хорошему. Никуда он не денется. Так. Окей, окей, окей. Так, этого еще не хватало. Тихо. Неужели все, сталкер? Да на тебе! Окей. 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 Куркеша. Багаюзер, да ладно. Нет Я не его. ведал про такий баг. Куда бросай оружие и выходи! По-хорошему! Я нічого не ведаю, я не можу сюди зайти, я їм не перешкоджаю. Ну, я не вирішили гэтага не робити. Турила, ты лучше не нарывайся. Прячешься? Выходи сам. Ничего, с поднятыми руками. Я даже сапраўды не ведаў про нешта такое. Ну, давайте уже, раз мы пачалі гэтым карыстацца, уже скончым. Вот такая залет. Так, яны спрабуюць хоць кудысьці трапіць. Цікава, яны сапраўды нас не бачаце. Тебе конец. Оба-на! Слухайте, ну яны не Был выходзяць. противники, Давайте нет. паспрабуем. Яны нас губілі, так? Ёб твою! Так, колькі засталося? Попали в меня! Дзе ён? Прячешься? Ну, хаваюся, Ничего, хаваюся. ёб твою! Окей. Прикрой, завалим его! Застаўся адзін. Так? Попали в меня! Братишки, не могу больше. Мать! Не уйдешь от... Все? Гэта апошні быў? Ребята! Ребята! Так, каму дапамагчы? Мать! Ну надо же! Мама! Так, усім дапамог. Ну вось, а вы кажаце, складанасць майстар. Ізі. А ніякіх складанасцей. А, стоп, у нас ужо перагруз, так? Пачакайце. Мы яшчэ хадзіць можам увогуле? Ужо не можам. Давайте, можа, з'ядзім што-небудзь? І водачкі таксама вып'ем. Все? Зараз спраўдзім, што мы ўсіх лутанулі. Я так разумею, не ўсіх. Але, дарэчы, ёсць варыянт паскладваць нешта ў трупы і патаскаць трупы. Зноў жа, па класіцы. Так, стоп. І нешта бачу. Headhammer, 5 head, гэта што значыць? Так, пачакайце, а як валачыць? Shift F, правильно? Так, пойдзем. Это будзе наш сябар на бліжэйшы час. Наша торба, за якой мы будзем хадзіць. Я памятаю, што там яшчэ некалькі упала. Давайте зараз, карацей, пазбіраем. Валізак, так. Сержант Валізак. Будете зараз з нами хадзіць увесь час. Так.
Пачакай мяне тут. Галоўно, каб ён не багануў, не знік. Ці яшчэ што-небудзь такое. Окей. Гэта ты? Не, не ты, гэта ты. Так, лейтенант Кикабидзе. Окей. Лейтенант Кикабидзе будзе нашою валізою. Окей. Ну, пойдем. Окей, я зразумеў. Ну так, у мяне такой... Пачакайце, у меня такой эмоткі няма. А чыя гэта, дарэчы, эмотка? Дарог её камат. Дожджик пайшоў. Романтыка. Ідзем разам з лейтенантам валізою збіраць наступны лут. Ну, слухайте, даволі удала вылазка. Погодзіцеся. Вось было б добра раздаць гэтую всю зброю хлопцам, якія зараз на кардоне там чакаюць. Не, я до вас иду. Не, я рушу ваш бог. Так. Чекайте. Так не все люди задоволены, что мы сюда идем. Так, почекайте, это будет долго. Бляха, перестрелка. Все, мы перемогли. Так, лейтенант, вали, запойдем. Так, наколькі я бачу, яшчэ один застаўся, прынамсі. Слухайце, ведаеце што? Фух. Бо ён крыху ўжо задзябаў, калі шчыра. Так, я, дарэчы, бачу, што тут нейкі тайнік ёсць побач, схованка. Можна будзе лутануць. Так, ты чакай нас тут. Мы зараз прыйдзем. Я не разумею, чаму мне так... Мне засталося літаральна 31 патрон. Пры тым, колькі мы іх усіх луталі. Сержант Гізер, здароўкі. Вітаю. Бачыш, якая гульня сёння? Нічога. Зноў. Патронаў бы. Так. Гэта было шмат ежы. Пойдзем шукаць, тут недзе адзін яшчэ ёсць. Так, стоп, пачакайце. Трэба захаваць. Козёл. Где он? Блях, я не самое лепшее место брал. Как сховаться? Готово.
Ну, калі шчыра, калі б мы зайшлі яму ў спіну, то было б добра. Але ён нібыта нас чакаў. Найс. Па-моему, не дрэнны пачатак. Мы вось літаральна толькі пачалі. У нас ужо і зброя, і аптэчкі. І зачысцілі вось гэты кардон тут. Супер. Наколькі я памятаю, тут яшчэ нешта вось тут можна знайсці. У гэтым будынку. І магчыма тут. Окей. Так, вось гэта нам спатрэбіцца, наколькі памятаю. Для нейкага квесту. Які будзе яшчэ вельмі не хутка. Куды нам? Так, мы ўсё лутанулі? Не, вось тут яшчэ нешта ёсць. Крышачку кансерваў. О, вось гэта было добра. Во, вось гэта іншая справа. Давайте яшчэ залезем на гэтую вышку. Паглядзім, што тут ёсць. Нічога. Так, пойдзем шукаць нашага сябра. Так, дарэчы, я не памятаю, я казаў ці не, але вось гэтая куртка, яна мусіць рэгенераваць нас. Так, па крысе ХП аднаўляецца. А мы зараз пойдзем... Спачатку захаваемся, правда? Я спадзяюся, я да наступнага стрыму я прыдумаю, як усё ж пафіксіць гэтую праблему з хуткімі захоўваннямі. Дайте як. Я хочу как быццам бы... Так, не так. Чакайце. Хочется з нашым сябрам неяк так ісці неяк па-сяброўску, разумееце? Але атрымоўваецца пакуль толькі так. Хедхампер, навошта табе столькі аўтаматаў? Што ты збіраешся з імі рабіць? Слухайце, а хто ведае, тут ёсць нейкая кнопка, каб аўтаматычна ісці? Сабе і сябрам? Окей. Ну, добра. Я маю на увазе кнопку, як, напрыклад, было у Fallout'ах, калі, ну, ты просто заціскаеш яе. Зброі шмат не бывае, тут пагаджуся. З гэтым я пагаджуся. Лямпава? Не вельмі добрае надвор'е, такое, ведаеце? Нават крышачку утульная. Трэба час ад часу паглядаць, как мы свайго сябра не згубілі. Адзінае, што я наколькі памятаю, гэта літаральна будзе, ну, каштаваць нейкія, ну, зусім капейкі. Мы не сможам гэта прадаць за добрыя грошы. Зараз покажем хлопцам, кого мы притягнули.
Ну добра, тады назапашваем зброю. Чакайце, а што здарылася? Пойдзем. Вы ж не супраць, так? Прыцягнуў, глядзі. Не, сапраўды, я так разумею, тут мусіць быць падпісана, як пачвары называюцца, але я не ведаю, чаму. Чаму гэтага няма? Ідзем. Дарэчы, можа з воўкам пагаманіць наконт квесту. Каб ён нам аддзячыў. Так, што раскажаш сталкеру? Ну, давялося на станцыі бадзюку прыбраць. Аптэчка, бінт, пісталет, граната і крышачку патронаў дадалі. Во, які сціплы, слухай, ну як ты бандзюку ў труну загнала, то не магу цябе проста так адпусціць. Я шукаю працу, ці маеш што? Знішчыць мутантаў на ферме. Мы гэта возьмем потым, бо, наколькі я памятаю, тут ёсць нешта накшталт ліміта па часе, за які трэба выканаць задання. Я не хачу яго браць зараз, бо я не ведаю, ці мы пойдзем туды адразу. Таму возьмем потым. Што чуваць новага? Так, мне здаецца, я пытаў ужо. Так? Так. Все, пойдзем да Сідаровича. Добре в тебе виходить. Зав'язуй грати. Зараз распрададзімся ўсё тое, што мы налуталі, і потым, можа, пасядзім з хлопцамі, паслухаем анекдоты. Под дажджом. Можа, дарэчы, яшчэ туды на сметнік сходзім, пашукаем якіх-небудзь артефактаў. Паглядзім. Ну, тут хутчэй за ўсё яны ўсе так важаць. Які ёсць. Дзяцей тут няма. Жанчын таксама. Так. Сідарыч, глядзі, каго прыцягнуў. Повернувся. Ну так. І не адзін нават. Давайте пазбіраем адразу все, што мы тут назапасілі ў яго. Так. Трэба, дарэчы, памятаць, што тут ёсць кнопку ўзяць усё. Давай з табою пагандлюем, потым наконт квесту. Хаця не, пачакайце, можа тут... Якого дідька ти цела... Можа, ён нават нейкую зніжку пачне даваць пасля квесту. Праблема развязалася. Ну, прыцягнулі. І яшчэ, я мяркую, не раз мы будзем прыцягваць яму трупу. Хаця, можа, трэба спыніцца, і гэта літаральна была першая апошняя спроба налутацца. Можа, больш цягаць трупаў уже не будзем. Так, вось флешка, трымай. Жэўжыкава флешка. 1500 грошаў. Маєш нейкі адмысловыя заданні? Мічений, я тут подумав на дозвіллі. І хочу тобі дещо запропонувати. Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так? Так. Припустим. Загалом на стрільця маю дещо. Є такий сталкер. Кажуть, дорогу на північ зони знайшов. А місця там не хожені. Просто тобі клондайк артефактів. Отак. Значить, я допоможу тобі його знайти. Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі. Ну, відомо. Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом. Ти свого стрільця на той світ. Та ще, може, дізнаєшся, що з тобою трапилось. А я ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму. То як? Згода? Мне цікаво, вось ён уже ў гэты момант ведаў, што мы стралок.
Стралец, як яны тут пераклалі, стралец. Ці ў які момант ён даведаўся? Тут, дарэчы, ёсць жа нейкія могілкі, так? Побач. Нейкія пары, наколькі я памятаю, літаральна побач з лагерам. Абы не блізняты? А, я зрозумів. То Згода. слухай, ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони. А ближче до центру хтось або щось не дає пройти. Розумієш? Є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце. Біс його знає, як твій стрілець там прослизнув. Слухайте, тут же ж... Але до справи. Да, вось гэтай Мені жалезкі, передали, якая, ну, там, дзе чыгунка Що пачынаецца, вояки так? у будівлі Вже колишнього літаральна НБЯ больш нічога і не засталося, так? Щось знайшли. Акрамя сметніку якісь дуже серйозні і документи, побач з чыгункою, явно там яшчэ пов'язані один з будинок, дзе центром можна нешта зони. падлутаць. Отже, треба їх у вояків А забрати. во всіх астатніх месцах мы тут уже побывали, Розумію, правильно? До чого я веду? Я про те, що може одразу ж рушить у бок чыгунки. Так. Кемля. Якщо здобудеш документи, до мене не тягни. Неси їх одразу барменові. Він заправляє справами у сталкерському барі 100 рентгенів. Координати я тобі перекину. Дякую. Усе зрозумів? Так, зрозумів. Ідеш на північ через смітник. Потім повернеш на захід і за пару кілометрів вийдеш до агропрому. Да я вслепую Будь знайду обережний. дорогу, я все На пам'ятаю. смітнику сильна радіація. Я вже третій раз гуляю. Отже, раджу прикупити в мене антирада чи горілочки. Я тобі зараз сам Ну, свою горилку продам. Хай щастить. Так, што мы яго пыталі? Так, з гэтым мы спыталі. Я шукаю працу. Так, мы не будем шукаць хвост псевдосабачы. Знішчыць мутантаў, знайсці медузу. Як я ўжо казаў, карацей, тут ва ўсіх гэтых квестах ёсць ліміт па часе, у які даволі лёгка не ўкласціся. І я нават упэўнены, што нават калі мы абярэм вось гэты таксама квест, я не упэўнены, што мы паспеем вярнуцца назад. Давайте возьмем, калі што, дык і добра, бярусь. Так, ведаеш, круціцца нейкі дзівак, што ўсім кажа, бо ён мой заступнік. Карыстаецца маёй рэпутацыяй, а потым гломаст усякі пхае. Зламаную зброю, знікчэмныя панцыры, невядомыя кансервы. Я ўжо меў пару спрэчкаў з незадаволенымі. Вось жа мне трэ чалавек, што празмаўляе з маім заступнікам. Аж да зводу. Добра, празмаўляем. Мне трэ адказы на пытанні. Як быццам бы ўсё гэта ведае, але мы можам крышачку пачытаць. Заўсёды ёсць сэф, які можна загрузіць. Так. Так, і дарэчы, наконт сэйваў. Я ўсё ж спадзяюся, я даведаюся, як правільна рабіць гэтыя хуткія сэйвы. Так, што ён кажа? Пытайся, але я ўсяго не ведаю. Сам разумееш, сяджу тут цэлымі днямі, а жыццё яно ж усё там, знадворку, у зоне. Магу пра зону расказаць агулу, магу трохі пра ваколіцу, дзе сам хадзіў. Раскажы крышачку мне пра зону. Ці ведаеш, што здарылася з мною? Ну, дружа, ты спытаў. Цёмная гэта рэч, разумееш? Знайшлі цябе ў цяжкавіку ў смерці. Ё такія вазы для ўмерлых. Калі-нікалі з цэнтру зоны з'яўляецца целамі напеканыя. Куды ідуць, ніхто дакладна не ведае. Дык адзін такі воз разгрукнуўся, а цябе побач з ім і знайшлі. І тое, што ты жывы, найдзівоснейшыя дзівосы. Разбахныя цяжкавікі знаходзілі і раней, а вось жывых там, а ніколі. Выбач, болей нічым памагчы не магу. Далей табе давядзецца самому. Я б хацеў яшчэ пра штосьці даведацца. Так, пытайся. Ага, добра, раскажы мне пра зону. Што я пытаў? Хто такі стралец?
Шуткі ходзяць, мол, адзіны з нялічных, што да цэнтру зоны хадзіў, вярнуўся. Чаго, байкаў пра сталкеру герою даволі. Таму пэўніць не магу. Але ў кожным разе з ім я спраў не меў. Відаць, у яго свае пункты збыту. Аджа пытайся ў людзёў, мо хто і падкажа. Крацей, дзякую. Давай мы з табою пагандлюем, вось што я скажу. Давайте... Слухайце, а я магу праз... Не А магу. бляшанок консервних чого не назбирав? Ды назбіраў, зараз табе ўсё скіну. Так, пачакайце, чакайце. Так, мне падалося, ці нехта выкарыстаў рэворд. А ці быў нейкі гук? Мяу? Не быў мяу? Бляха, ну гэта, прабачце, гэта Twitch. Мяу быў ці не быў? Мяу? Не было? Арыгана, давай я для цябе. Я магу накінуць табе поінтаў, якія ты страціла? А? Слухайце, не магу. Арыгана, я для цябе зараз прайграю мяу. Пачакайце. А то гэта несумленна. Мяу? Мяу? Можаш адмяніць? Я пакуль не ведаю як. Трэба будзе паглядзець. Мяу. Вось вам і мяу. Так, давайте ведаеце, што я хачу разрадзіць усе кулі. Усю зброю разрадзіць, мне спатрэбяцца кулі. Так, схаваць у заплечнік, гэта таксама. Адмяніць. Я потым разбяруся, як можа накідваць пункты каналаў. Тут чамусьці я заўважыў, што не заўсёды бывае такое, што праігрываюцца і рэворды. Часам бывае тое ж самае з іншымі алертамі, але гэта не на маім баку. Мушу вам сказаць, гэта Twitch. Разладаваць. Разладаваць. Зараз гэта зоме крышачку часу. Так, Хедхампер, можаш потым растлумачыць, як гэта робіцца. Так, я памятаю гэты баг. Гэтая ніжні радок, ён недасяжны. Зараз я спраўджу, што я разладаваў усе калашы. Мы зараз скінем Сідаровічу ўсё гэта. І потым працягнем з наступнай зброю разбірацца. Давайте самае гаўно, якое ў самым гаўняным стане яму скінем. Сабе пакінем вось гэтую, я мяркую. За самую ў лепшым стане. Астатнюю ўсё будзем яму скідаваць. Так. Я думаю, нам спатрэбіцца прынамсі одна двустволка. Дзве, я думаю, мяркую, мы можам скінуць яму. Так. Бляха, усяго 2500. Ну, гэта жах. Так. Так? Непогано. Гарний. Добре. Чекайте. Ну, як іще буде, то заходь. Трэба уже, ну, з усёй астатняй зброі гэта таксама зрабіць. Все, каб можна было рушыць наперад.
Так. До речі, а що тут по... У кого самая вялікая ўраза? Здаецца, вось гэтага пісталета. Давайте вось гэты кал скидывать. Две 500 яшчэ добра? Ну я не ведаю, просто, ну... Тут на пачатку, блин, так... Дарэчы, мне здаецца, што, напрыклад, калі б я тое ж самае скідваў, напрыклад, бармену ці камусьці яшчэ з іншых гандляроў, там бы кошты былі зусім іншыя. Та Сідарович, ён такі, падла. Давайте пакуль што мы паходзім з гэтую курткаю, а вось гэтую, магчыма, нават прададзім. Я мяркую, нам ўжо не патрэбная. Гэта тая самая куртка, якую нас прасіў Жэжык прынесці, але пакуль што мы ёй пакарыстаемся. Давайте вось так вот пакінем. Все, ведаеце што? Хопіць. Непогано. От так би завжди. Колькі там зараз? Вага 29 кілаграмаў. Ну добра. Так, хлопца, я табе пакіну. Ты ж сам вырашыў, што з ім рабіць? Вдалого тобі полювання, сталкере. Давай, давай. Бывай, Сідарович. Жмін да такі, што просто жах. Я памятаю, што тут, калі ўжо пачынаецца дождж, то ён уже амаль не спыняецца. Слухайте, давайте тут крышечку. О, я гляжу, у нас даволі шмат схованкаў мы пазнаходзілі. Чакайце. Я спрабую просто зразумець, дзе я на гэтым радары. Все, зразумеў. Так, Headhunter. Я зразумеў, дзякую. Я потым паспрабую разабрацца з тым, што ты напісаў зараз. Дзякую вялікі. Так. Вось гэта дарэчы. Скок быў мне вельмі ўдалы. Разу підеш у глиб зони. Так, вось зараз цяпер з'явіўся гэты тайнік, які мы... Гэтая скованка, якую мы раней не маглі залутаць, бо мы не ведалі пра яе. Ага, і цяпер яна забагованая, бо я раней сюды заглядваў, правильно? Бляха, ну супер. Я памятаю, як гэта, дарэчы, разбагаваць. Трэба нешта пакласці і лутануць. Окей. Ствол униз. Да я прибрав. Все. Так, заховуємося. Стоп! Автосейв. Окей. Автосейв ёсць. Але чамусьці няма хуткіх захоўванняў. Слухайте, а дарэчы, што нам трэба рабіць? Чакайце. Сустрэцца з правадыром, пералезці з-за чыгуначны насып. Ведаеце што? Я ўсё ж паспрабую прайсці, ну, літаральна тут, дзе стаяць вайскоўцы. Ці я не памятаю, хто тут ці здаецца вайскоўцы. І мы просто пазабіваем іх усіх. З іншага боку, я разумею, што, канешне, можна паспрабаваць праз гэты тунэль. Але мы ўсё ж не будзем гэтага рабіць. Ведаеце што, давайте сходзім, пашукаем усе схованкі, якія мы маем. І потым тады пойдзем далей.
Так, а дзе, дарэчы? На якую? На 6? Так. Я так разумею, зараз давядзецца кідаць болтом. Так, мне не падабаецца. Чатыры, здаецца, жаўнера. Ну так, ну карацей. Мы паспрабуем просто забіць усіх. У нас цяпер ёсць зброя, я думаю, гэта будзе не вельмі складана. Окей. Так, тікаємо. Так, чакайце. Тут трэба яшчэ быць асцярожным, каб не трапіць у анамалію. Давайте так, крышачку пеха пройдемся. Собак я забивать не буду. Яны самі раней ці пазней трапяць у нейкую анамалію. Тым больш, што яны зараз змагаюцца з курвадзікамі. Не падыходзь. Не падыходзь. Так вось тут, наколькі я памятаю, яшчэ можна знайсці артефакт. Ось недзе тут. Так. Ага. Слухайце, а там нешта добрае ляжыць. Я вось не памятаю, тут заўсёды адзін і той жа артефакт, ці ён мне крыху рандоміцца. Ведаеце што? Мы зараз паспрабуем яго неяк выбіць, бо я не хачу лезть. Стоп, ці можа я... Тихо. Бляха, я захраз. Можна неяк? Ап. Так, што гэта? Так, дае радыяцыю, ахова ад куляў. Ну, у нас на дадзены момант... Адзін і той жа заўсёды? Окей, дзякую. У нас зараз няма нічога ад радыяцыі, таму пакуль мы яго вешаць не будзем. Слухайце, а як наверх трапіць? Праз лесвіцу? Ага, ну так, ну тут яшчэ нейкі тайнік, наколькі я памятаю. На даху, калі я не памыляюся. Так. Чекайте. Это ён? Так, а вось і знайшлі артефакт. Яшчэ адзін. Так, а што гэта такое? А вось гэта якраз тое, што паглынае радыяцыю. Ведаеце, што мы можам зрабіць? Мы можам павесіць яго. Ён, правда, дае крывацёк, што не вельмі добра. Артефакт коліць цела, як яго не чапляе, аднак ён ачышчае арганізм ад радыенукліду. Пашыраны атанны. Яго ўтварае анамалія палкі-пух з цела неабачнага сталкера. Оп. Тут небо бачнае? Сур'ёзна? Ну, в сэнсе, што... Я так разумею, просто мне не пашанцавала з надвор'ем. Так, сержант Гізер?
Так, давайте сховаємось. Було б добре иметь яку-небудь, наприклад, гарячу клавішу, каб... Ну, блін, це літерально хутке заховування. Давайте з ними порозмовляємо. Ну, так нібито я упершиню гуляю. І вони нам зараз кажуть, що нас не пропустять. Де тут головний? Чего стоишь, сталкер? Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем. Нет, Давай. вали отсюда по-хорошему. Ну, давай порозмовляємо. Слухайте, бачите, ён адразу ворожа до нас ставіцца. То бок гэта нават не нейтрал. Я так разумею, гэта простое, што мы позабівалі іхніх хлопцаў. Было F5 и F6. Так, я поставил на F5. Тут проблема ў тым, што ў мяне по нейкай прычыне не працуюць хуткае захоўванне. І я не ведаю, чым справа. На жаль. То таму даводзіцца вось такой лухтой займацца. Тут ісці забаронена сталкеру. Мне трэ далей. А нельга. Але як дужа хочацца, то можна. Прыкладам за 500-ку. Я не маю грошай. Тады шыбуй туды, скуль прыйшоў. Памажнееш, прыходзь. Паспрабуеш пралезці цішком, як тюцьку застрэлім. Бывай. Это я вас зараз застрэлю. Усіх. І кожнага. Патронаў у мяне хапае. Давайте нават далёка не будзем адыходзіць. И литерально отсюли просто. Гранатами? Слухайте, а гэта ідэя. Ну хотя у меня только одна, до речі. Як я не трапіў-то? Як можна было не пацеліць у гэтай сітуацыі? Ну все. Зноў пачалася перастрэлка праз кусты. Так я нешта не бачу. Так, я пацеліў. Так, пачалі абыходзіць. Хлопцы, гэта не сумленна, я вас нават не бачу. Так, -2, мне здаецца. Мы зараз загінем. Чекайте. Бяжыць. Я нічога не бачу. Скільки засталося? Так. Так, я ще один. Нават двое. А дзе яны? Так, а што ў іх? Іх абакан, наколькі я памятаю, так? Не хочется померці. Спрабуем выжыць, як атрымоўваецца. Так, я спадзяюся. Я памятаю, што мне здаецца, у нейкай чатцы яны так моцна кідаюцца гранатамі. Але, магчыма, гэта не тут. Так, застався. Стоп, все? Все. Мама! Ці ён просто адбег. Зараз бы дрон сюда. Да мы сами дадим рады. Здоров. Чаго ён чакаў? Пакуль я прыйду?
Зноў да Сідаровіча ісці. Слухайце, гэта ж тайнік там зверху, правильно? Схованка вось гэтая. Давайте возьмем тое, што тут хлопцаў было. Хто будзе наш новы дохлы сябра? Давайте паглядзім, каго як зваць. Сержант Тимчук. Некая назва не для валізкі. Шараговец Пуставар. Ну это уже лепей. Это мне падабаецца. Ты хто? Майор Кузняцоў. Дарэчы, можна гэтага майора ўзяць. Як самага тут разумнага. Шараговец Дудараў. Ну слухайце, у нас ужо няма амаль што месца дадатковага. Каб нешта несці. Давайте паспрабуем залезці наверх, пашукаць артефакт. Так, я, правда, не вельмі памятаю, адкуль тут уваход. А ты адкуль? А, так, я наконт лічыльніка я памятаю, што ён быў. Ён просто неяк так далёка адышоў, што мне ўжо нават не паказвала, што ёсць яшчэ нехта. Ну, усіх зусім мы не пацягнем да Сідаровіча. Але аднаго, пэўна, ўсё ж давядзецца. Так, а у нас ўсё яшчэ вісіць гэты квест. Сустрэцца з правадыром. Я так разумею, ну, мы можам просто падысці да яго, паразмаўляць потым. Так, пачакайце. Як тут? Бляха. Давядзецца піць энергетык. Слухайце, я не вельмі памятаю, а як тут заскочыць-то? Можа, неяк так? Слухайце, не вельмі хочацца загінуць, калі шчыра. Так, не, тут не атрымоўваецца, ён не праціснуцца не... Оп! Ну, калі ласка. Так, я захрас. Не, стоп. Так, нейкая не вельмі добрая сітуацыя. Пачакайце. Так. Ну, калі ласка. Да што такое? Так, ну гэта не сумленна. Мне не даюць магчымасці заскокнуць. Всё? Аддышаўся? Все добра. Мы зараз адхіляемся. У нас есть куртка адпаведная. Як сюды залезці? Ну, срака нейкая, бляха, толстая, не пролезла. Так, ведаеце што? Я подумал. Где наш майор? Так, у нас крывацёк. І я так разумею, сам ён уже не спыніцца. Я так часова зняў артефакт, каб крывацёк спыніўся. Не хачу траціць бінт. Все, так, начапляем. Дзе ён? Так, майор, гэта ты? Ты шараговец Дудараў. Дзе майор? Так, трымай... Вось гэта? Не, стоп. Трэба разладаваць.
Так, хлопче, тримай. Ці я ўпэўнены, што трэба ў яго лезці? Ну, мне здаецца, там мусіць быць нейкі артефакт. Так, я нешта не то яму скіну. Я скінуў яму, здаецца, тое, што ў мне ў руках было. А, у нас ёсць нават лепей. Нават 2 у добрым стане. Я хочу просто зараз яго ўзяць, пакуль мы тут. Так, пабеглі. У нас цяпер просто будзе крыху больш стаміны. І я спадзяюся, цяпер будзе... Слухайте, а давайте паспрабуем. Нек... Найс. Не, ну оно таго каштавала, мне здаецца. Хіба не? Так, тут схованка, не артефакт, сапраўды. А вось там, мне здаецца, усё ж нешта было. Ну вось туды я ўжо не палезу. Туды я ўжо не палезу. Так, давайте... Я зраблю наступнае. Я спадзяюся, што маёр нікуды не сыдзе і пачакае нас. Мы захаваемся. Зараз пойдзем паразмаўляем з гэтым хлопцам, які нас чакае. Недзе тут побач. Наколькі я памятаю. Так? Дзе ён? Это вось гэты, які памерл валяецца? Да якого сабакі з'елі? Нам да яго? Здарова. Зноў нейкі Толік. УПД загіблага сталкера. Прабач, я не паспеў прачытаць. Так, собаки съели. Мы так по магчымасці отпомстим. Тютики дурные. Где еще одна? Мне больше котки подобаются. Ведаеце что? Давайте зараз пойдем до Сидоровича. Скинем то, что мы налутали. Где наш сябр? Пойдем. Слухайте, а може мне хопить ваги, как пронести самому? Без майора. А, так найс. Чекайте. Ну мы хутенько пробежим. Не, мы хутенько не пробежим. Зараз будем пить энергетики. Кто там? Я так разумею, бандюги зноў вярнуліся. Свое привычное место. Стоп, а где кто? Я чуў, мне здаецца, недзе зусім побач. Все одно хутчэй, чым з майорам, вось гэта я згодна. Хаця не ведаеш што? Хедхампер. Мне здаецца, аднолькава. Так, там хлопцы ідуць на ўрыв. Ну, ладно, хай весяляцца. Так. Ён і пры жыцці быў не вельмі, відаць, добры чалавек. І пасля смерці ім ніхто карыстацца не хоча. Адыдзі, калі ласка, ад яго. Хаця б не сочыш, каб майор не вываліўся, ну, хіба што. Так, стоп, я...
Чую, дурны сабака. Хоча мяне з'есці. Яны, мне здаецца, зараз аб'яднаюцца і наваляюць мне. Ну, мы уже так дакладна не будзем усіх бандзюгоў тут на гэтай мапе забіваць. Каго сустрэнем, дык заб'ём. Каго не сустрэнем, дык і няхай жывуць. Тут усё ж усім цяжка у зоне, не толькі сталкерам. Бандюгам таксама. Так, мы хацелі на сметнік зайсці. Я вось што згадаў. Там можна які-небудзь цікавы артефакт знайсці. Вось мне здаецца, вось там артефакты, яны могуць, ну, выпадковымі быць. Хаця, магчыма, я памыляюся. Так. Ну, давай, мы амаль прыйшлі. Слухайте, а чаму мне КПК мой мільгаціць? Мне некае паведамленне, якое мне трэба прачытаць? Ці што гэта значыць? Здарова. Ну, привіт. Так, што я маю для цябе? А бляшанок консервних Да я чого не прынёс назбирав? бляшанок, не хвалюйся. Зараз дам. Так. Вось гэта мне... Ага, давайте вось гэту. Мы возьмем сабе. Іншыя разладуем. І скінем Сідаровичу, каб не стаскаць з сабою. Так. Мы не будем есці людзей. Гэта не фолыч. Тут няма канібалаў. Я спадзяюся, прынамсі. Так, блях, я забыў вось гэта разладаваць. Непогано, так би завжди. Ну так, так. Так, гэта нашае лепей. Гэта мы зараз прададзім. Пісталет мы прададзім. Вось гэта, дарэчы, нешта новае, што мы знайшлі. А чым ён лепей? Ну, быццам бы усім. З іншага боку, наш з глушаком, што можа быць даволі карысна. Давайте пакуль што пакінем абодва. Вось гэтыя 3 мы прададзім. І зараз падумаем, можа, што-небудзь яшчэ можна будзе скінуць Сідаровичу. Непогано. Так, ці патрэбна нам Гарний столькі гарэлкі? Я не ўпэўнены. Так, одну бутэлечку забірай. Бляшанак кансервых таксама забірай пару штук. Патроны шмат важаць, але я мяркую, яны нам спатрэбяцца. Ось назбіраў. Та, дарэчы, ўсё, што мы яму прадалі. Непогано. Ну, слухайте. Молодець, парубче. Я задоволений. Да я таксама задаволены. Так. Мы голодныя, трэба было крышачку паесці. Як провітришся, заходь. Да, абавязкова, абавязкова. Чакайце. Спадарства. Нарэшце надвор'е. Добрае. І я думаю, самы час захавацца. Ну што, пойдзем? Якось воно. Так, сапраўды. Нарэшце добрая пагодка.
Потым залезем на той будынак уначы і паглядзім, ці сапраўды бачна млечны шлях. Калі нам зноў пашанцуе з надвор'ем. А з кім, дарэчы, хлопцы змагаюцца? Я разумею, пра што ты хедкамер. Так. На што мне 2 дубальтоўкі? Пачакайце, мне ж здаецца... Бля... Ведаеце што? Ладно, пакуль паходзім. Я забыў яе скінуць. Давайте вось гэта возьмем. Я так разумею, наши хлопцы змагаюцца з бандюганамі. Слухайце, а дзе Сідарович казаў, хлопец гэты стаіць? Якога ён прасіў забіць? Так, гэта мы зараз знойдзем. Мы зараз перайдзем через чыгункавы насып. Выкрасці вайсковыя дакументы. А вот што, дарэчы, вось гэта што за квест? Ага, гэта яшчэ не хутка. Так, забіць стральца, здабыць рэч. Так, гэта мы... Слухайце, ведаеце што? Засталося 1 дзень, каб здаць вось гэты квест. І забіць... Пашукнага заступніка. А дзе ён знаходзіцца? Гэта дзе? Не зразумеў. Ну слухайце, пойдзем тады. АК з КС-ки? А что подобное? Типа с внешним выглядом? Потім пошукаем того сталкера, якого Сідарыч просил забить. Мы з гэтымі не будем змагацца, я просто не хочу літаральна марнаваць патроны. Ага, ведаеце як. Ну, я, на жаль, у меня няма таких ведаў пра зброю. Я б такое нават і не заўважыў, бо калі шчыра. А, слухайце, а дзе я бачу? Ага, я прайшоў схованку. Так, недзе тут. Ага, я памятаю. Дайте хутенько, пакуль нас кабан не з'еў. Бляха. А, отшапися. Давай, подыходь. У іх быў выбор. Тихо. Але яны вырашылі памерці. Так, я наколькі памятаю, гэты хлапец недзе тут. Хаця мне здаецца, што часам яго рандоміць туды за чыгунку. Магу памыляцца. То бок ён не заўсёды тут. А можа я блытаю з нейкім іншым квестам. Так, ты хлопец пайшоў на ўрыв. Блин, это ж трэба яго неяк так забіць, каб ніхто не загрыўся. Пачакайце. Послухайте, хлопці.
Так? Все добре? Ви ж нічого не бачили? Ми сябры? Окей. До побачення. Ці можна з ними порозмовляти, моби? Мені здається, він зараз не устане, каб з ним розмовляти. Ну все, успокойтеся. Здорово. Што чуваць новага? Так, як маешся? Што чуваць новага? Новага? Што нам новае? Калі старое лайно праз вушы лезе, бандзюкі зусім ашалелі, як па артефакты між анамаліямі поўзаць, ды гэта нам, а як чужы хабар адбіраць, скаты, на сметнік глядзі, не вылачыся, там акурат іхняе княства. Ну не, мы туды пойдзем і паглядзім, што там. Ён жа валацуга? Тыпу усім увогуле пофігу, што я яго забіў? Ну і добра. Што мне не падабаецца, то што тут літаральна пасля кожнага забойства тут столькі гэтых схованках новых адкрываецца, і да кожнай, калі шчыра, так не вельмі хочацца бегчы і лутаць гэта ўсё. Ну слухайце, прыгажосць. Мне заўсёды вельмі падабаўся гэты эмбіент, які грае тут на фоне. Дарэчы, мне і ў сапраўдным жыцці вельмі падабаецца вось гэты час дня. Заўсёды такія прыемныя колеры. Вітанкі. Мічений, тут є дещо про стрільця. Прийшов сталкер із глибокого рейду, лисом Так. кличуть. Йому там зле ведеться, прохає про допомогу. Він на хвості якихось тварюк притяг, каже, що довго не протримається. Можливо, він знає про стрільця, так що мерщій до нього. Даю координати. Дякую. Так, гэта тут, літаральна, наколькі я памятаю. Трэба захавацца, бо я памятаю, што там можа не пашанцаваць, і гэтага ліса заб'юць. Врываемся. Здорово. Ты где? Где ты? Стоп. А хіба он не тут? Гэта ты? Допоможіть! Да вось, трымай. Допоможіть хтось! Трымай. Яны зараз прыбягуць, так? Ты куды? Не, стоп. Не трэба. Дай паразмаўляем. Хлопче. Ховайся, дурню! Стріляють! Не трэба. Давай, супакойся. Сябра. Дай Мужик, ти паразмаўляем. здурів чи що? Блять. Ладно, давайте пачакаем, пакуль ён супакоіцца. То нейкі на нервах. Потім! Да зараз давай паразмаўляем. Так і хто табе там не падабаецца? Да ён сышоў, усё, давай паразмаўляем. Тут стріляють, недоумок! Да ніхто не страляе. Блять. Ліс. Потім! Да, блять. Ты табе вось гэты хлопец не падабаецца, так? Так я його заб'ю зараз, почекай. Щас ти в мене крутяк! Все? Тепер можемо порозмовляти? Все, він заспокоївся. Що тут? О! У гэтага, дарэчы, быў нейкі артефакт. Давайте уже
дапаможам гэтым хлопцам, раз уж мы ўжо прыйшлі. Здарово. Все добра? Вам патрэбная дапамога? Ствол униз. Да добра, добра. Давайте пойдем назад до лиса. Только не в аномалию, а до лиса. Я просто хочу упэўніцца, каб ніхто не прыбег падчас нашай размовы. А ты хто? Стоп, ці гэта зноў ліс пачаў. Все, давайте з ім паразмаўляем, пакуль ён не пачаў агрыцца на ўсё, што навокал. Бегаем. Дзякую, цяпер я цябе уважна слухаю. Гандляр сказаў, што ты маеш інфармацыю пра стральца. І чаго ты гэта ім усе апошнім часам зацікавіліся? Ну, як скажу, што я яго ўласна знаў, дык збрахаў бы. Не было такога. Досвед размовы, па праўдзе, нейкі маю. Яго адным разам адзеў маіх хлапцоў абстраляў. Ніхто не пацярпеў, бо яны, пэўна, іншых чакалі, дык і разышліся мірна. Блядь. Ліс, ти де? Ліс. Усе, кінчили мутантів. Бляха, я так і ведаў, што такое пачнецца. Бляха, мы не скончылі размову. Слухай, сябру, ты мне ўжо двойчы адратаваў, а я такія рэчы не забываю. Вось, вазьмі вось, чым хата багата. Дзякую. Дзякую. Бляха, я не паспеў прачытаць, што ён казаў. Што адчуваць новага? Пагруз я тут, пагруз, ці разумееш? Да, бля, ліс, хопіць. Давай паразмаўляем. Перапрашаю, брат, калі ідзе адсюль, га? Я тут чалавека чакаю. Маю колькі пытанняў. Добра, пытайся. Што ты можаш расказаць пра зону? Агу, тут і тыдню не стане. А час мой дарагі. Дык няма яго я цяпер. Добра, раскажу табе сціпла пра тутэйшыя рэчы, а далей сам разбірайся. Сметнік за 3 кіламетры на поўнач адсюль такое месца, куды ўсе радыактыўныя смецці ад электроні везлі. Дужая радыяцыя, анамалія як гразі. Вынік артефактаў таксама багата. Не надта каштоўных, па праўдзе. Сцеражыся бандытаў і не жартуй з вартую доўгу. На захад ад сметніка ваколіцы інстытуту, агарапрам. На артефакты месца голае, таму рабіць там надта няма чаго. На ўсход цёмная даліна, агонь яго ведае. Дзівачна там. Бый ціха, хіба толькі усякіх разбойнікаў шмат. Аднак не ўсё так проста, як падаецца, адчуваю гэта. А за сметнікам фабрыка Расток і карчма, сэрца сталкераў. Там багата умелых хлопцаў. Стрэнеш, як яны табе падрабязней і раскажуць. Перапрашаю, братку, але ідзе адсюль, га? Я чалавека тут чакаю. Ну добра, няхай чакаю. Дзякую, дзякую. Бывай. Так, што цяпер? Нам прапануюць, я так разумею, рушыць да сметніка. Правильно? Ці мае сэнс вяртацца? Мяркуеш, што не. Адзінае, што праблема на той лакацыі там не будзе таргоўцаў. А мы ўсё зрабілі тое, што тут было патрэбна? Стоп, мы забілі хлопца. Бляха, не. Вяртаемся. Пачакайце. Нам же квест патрэбна здаць. Сидоровичу. Бежим. А што яшчэ нам, дарэчы, трэба здаць, акрамя гэтага квесту? Так, гэта мы зрабілі. Давайте ведаеце, што мы зараз можам паглядзець, магчыма, нас хопіць грошаў. Тихо.
Дастань зброю, калі ласка. Магчыма, у нас хопіць грошаў на нейкую іншую броньку. А гэту мы тады аддадзім жэўжыку. І здадзім гэты квест, каб ён не вісеў, бо тут літаральна застаўся адзін дзень, каб яго здаць. Ковардані, дзякую, вітаю, дарэчы. Вітаю, што далучыўся. Неяк не заўважыў нават. Нешта дзівоснае сёння з алертамі. Не ведаю, калі шчыра, чаму. Гэта ўжо які па ліку, які не праігрываецца. Што такое, чаму мы не можам бегчы? А, пачакайце, стоп. У нас жа ёсць артефакты, трэба паглядзець, што там увогуле. Так, зноў ахова ад куляў. Але гэты лепей. Ну, слухайце, гэта трэба браць. Гэта трэба ставіць, абавязкова. Вітаю, вітаю, Ковардані. Вітаю на стріме. Як бачыш, глядзім на сталкера, Цень Чарнобылю, з беларускай лакалізацыяй. Так. Здорово. Є щось потяжче? Ёсць. А ты як думаў? Так, што да задання? Так, ён нам даў выкрут, артефакт нейкі. Давайте пагадлюем, скінем яму тое, што нам не патрэбна. Гэта нам дакладна не патрэбна. Як мне пераклад? Пераклад цудоўны. Магчыма, можа, крышачку. Ну, тут справа ў тым, што карысталіся класічным правапісам. Я, вядома, ніколькі не супраць. Просто часам бывае, ну, для маіх веда, можа, крышачку нават складана. Але гэта толькі пытанне да мяне, не да хлопцаў, не даспадарства, якое рабіла пераклад. Пераклад выдатны, пераклад супер. І я в вялікім задавальненні, што цяпер ёсць магчымасць гуляць у сталкер на наскай маю. Так, што мы хацелі здаць яму? Бляха, нам ні на што не хопіць, так? Так, а трэба паглядзець, можа, жэўжык замест гэтай брані нешта іншае дае. Нас бінтоў, дарэчы, назбіралася, але я б не хацеў іх пакуль скідваць. Я мяркую, бінты нам яшчэ спатрэбяцца. Слухайце, ведаеце што? Ну що ти за дурню мені притяг? Давайте паглядзім, якія яму, магчыма, патрэбныя артефакты. Дарэчы, што я нам даў? Выкрут. Выкрут. Ладно, давайте спытаем, што яму А патрэбна. бляшанок Можа, мне консервних чого не назбирав? ёсць нешта, што можна будзе яму скінуць. Дарэчы, наконт іншых модаў, і наколькі я ведаю, раюць усё ж, ну, ты распрацоўшчыкі, якія рабілі пераклад, раюць усё ж усталёўваць на чыстую версію, лепей без модаў. Все ж, прынамсі, паспрабаваць спачатку. У КПК... гісторыя размовы. Інгуі, дзякуй. Уан Нгуль. Я спадзяюся, я правильно прачытаў. Я выбачаюся. Мне чамусьці чат залагаў, дык я не бачыў твоё паведамленне. Дзякуй, дзякуй. Так, я потым пачытаю, што ў КПК нам пішуць. Я шукаю працу. Медузу. Ведаеце што, мы пакуль гэтым не будзем займацца. Як провітришся, заходь.
Так, я знову... Блях, я знову нешта забыў яму прадаць. Дай яшчэ пагандлюем. Непогано. Всё? Добре. Цяпер Ну, дакладна як ўсё? іще буде, то Блях, не заходь. ўсё. Я, можа... А, я, відаць, забыў націснуць прадаць, так? Бляха, як так сталася-то? Непогано. Все, Гарний товар. цяпер дакладна скінули. Дарэчы, у нас даволі хутка ўжо скончацца патроны. Літаральна нядаўна было 300 патронаў. Ужо мінус 100. Я вось не ўпэўнены, што нам спатрэбіцца столькі патронаў для пісталета. Таму я мяркую, вось столькі можна ім скінуць. Непогано. Гарний товар. 9000. От так би завжди. Пойдзем з жэўжыкам паразмаўляем. Я не памятаю, што ён дасць наўзамен гэтай курцы. А дзе ён, дарэчы? Пляшку контролерові віднеси. А то не приведи, господи, сон на реальність перетвориться. От спасибі вам, лікарю. Так, а Та што? нема за Не, віщо, з ваўком мы не будзем каже размаўляць. контролер. Це тобі Так, за жэўжык тут спіць, наколькі я памятаю, так? Воно, знаєш, Здарова. Так, не, пачакайце. Трэба захавацца. Бо ў мяне літаральна, акрамя гэтай брані, больш нічога няма. Жэўжык працягвае храпець нават стоячы. Да, я, відаць, сапраўды на сабак гэта ўсё патраціў. Бля, ну што рабіць? Што да задання? одні як розбійничали, так і розбійничають. Блях, ну мне нейкі кал даў, гэта мне не патрэбна. Слухайте, ведаеце што? Я адмаўляюся. Не-не-не-не-не. Не-не-не. Мы не будзем яму здаваць квест. Ён, правда, заруініцца праз дзень, але ды і хер з ім. Так, хлопцы, што такое? Нехта прыйшоў? Што здарылася? Сметнік пройдзеш, назбіраеш? Я баюся, што я пакуль дайду да сметніка, меня просто заб'юць без брані. А з іншага боку, ведаеце, што можна рызыкнуць? Не, блин, стыкатна. А што з хлопцамі здарылася? Каго яны там заўважылі? Нікога няма. Бляха. Ну все, супакойцеся. Я не ведаю. Броня гэта тая, якую мы па квесту знайшлі, але мы ёю карыстаемся, бо яна дае реген, што даволі зручна. Девять з 19? А што 9 з 19? Гэта абарона ад кулей, ад усяго? Окей. Ведаеце, што мы, дарэчы, сюды не зазірнулі? Уяви, наступного разу на її місці можеш бути ти. Дарэчы, калі б не падышлі, то не пабачылі гэта. Біля аномалій будь якомога уважніший. Чуєш звук детектора, береш болти і кидаєш перед собою. А, 9-19 калібр патронаў. Я нават не зразумеў адразу.
Ага. Это, я так разумею, бандитам. Ну, 9.19, я так наколькі памятаю, той лакацыі шмат патронаў. 9.19 гэта ж, дарэчы, для гэтай гадзюкі, ці як яна там называецца? Я правильно памятаю? На якой складанасці гуляем? На майстры, на самае апошняе. Мы, дарэчы, ўжо зачысцілі цалкам мясцовую базу з вайскоўцамі. І што... Ну, ладно, дзеля справядлівасці я знайшоў месца, за які можна схавацца. Літаральна схаваліся недзе у Елцы. Схаваліся недзе ў Елцы. Хлопцы нас не бачылі, мы іх пазабівалі. Так, што гэта было? Мне падалося, ці тут быў нейкі артефакт, і я не паспеў яго ўзяць. Так, неяк мне тут не вельмі падабаецца. Гэта можна зламаць? Не атрымоўваецца. Так а што, тут толькі адзін артефакт і ўсё? Мне здавалася, што тут болей можна знайсці. Ці я, можа, нешта не памятаю. Так, чаму я не магу бяжаць? Так, паспяховая вылазка. А што мы знайшлі, дарэчы? А, мы знайшлі... Бляха, у нас уже ёсць гэтая медуза. Радыяцыя плюс 5. Радыяцыя минус 10. Давайте, можа, яшчэ што-небудзь накінем. Ахова ад куляў. Ахова ад куляў. Ахова ад порвы. Ну, давайте гэта возьмем. Хаця не ведаеце, давайте пакінем як ёсць, каб у нас заўсёды было нешта, што выводзіць з нас радыяцыю. Ствол униз. Прабачце. Прабачце. Ну ўсё, мы падрыхтаваныя. Давайте захаваемся. Я мяркую, можна рушыць далей. Так. Там нехта спрабуе здацца. Жмінда. Ладно, пойдзем. Я не ведаю, чаму хлопцы такія насцярожаныя. Так. Хто казаў на конт млечнага шляху? Давайте до хлопцаў падыдзем, пасядзім, По голові. анекдоти послухаємо. А потім придивилися. Так то ж зомбі вбило. То хлопче розказує анекдот, ніхто навіть не Підійшли слухає. трохи, ще більше переживати почали. Ні, ну гляньте, люди, що коїться? Зомбі розвелося, як лайна. Вже й на барі цеглині впасти нема де. А все? А то взяти і послати. Бляха, вельми смішний анекдот. Загнешся тут дитячий крик. Бля. І слова доброго ніхто не скаже. Так, ми знайшли ніякі патрони. Ну, анекдоти тут як завсёди. Ну, нічого не міняється. Тихо. Что это? Бля, конечно, не то я натиснул. Где ты, курва, дик? Только не кажите, что я их литерально загнал до хлопцев. Ляпіс про яго казав. Зорочки.
Слухайте, я пам'ятаю, што сюды вайскоўцы вернуцца, так? Але потым. Я так разумею, для гэтага трэба сысці з гэтай лакацыі. Каб яны зарэспаўніліся. Чамусьці мне раней здавалася, што тут дастаткова нават проста адысці. Ну, так крыху, можа, нават на метраў 500 яны зноў з'яўляліся. Так, тут анекдоты, тут поўны кал. Що, допоможем? Калі пацелім. Так, ладно. Будем лишить, допомогли. А чему я не могу бегать? Чекайте. Что такое? Як заўсёды, надвор'е дрэннае. Нехта там удалі страляе. Так, я наколькі памятаю, тут схованка, але даволі шмат радыяцыі. У схованцы ў гэтай ці то аптэчкі, ці нешта такое. Вось я не ведаю, ці варта яно таго. З іншага боку у нас ёсць артефакт. Давайте паспрабуем захавацца. Як вы бачыце, карыстаемся абсалютна нязручным спосабам, каб захавацца, бо ў меня па нейкай прычыне не працуе хуткае захоўванне. З чым яшчэ трэба будзе разбірацца. Так, пачакайце, а як ліхтарык включыць? Так, это... Так, хутчэй. Дайте гарэлачкі. Пераназначыць спрабаваў. І якраз яны былі па змаўчанні на F6, мне здаецца. Я пераназначыў на F5, але нічога не змянілася. Ну, у сэнсе, што я пераназначыў, але кнопка не працуе. Так. Дзякуючы артефакту радыяцыя выводзіцца. Няхай бандюганы самі разбіраюцца. Так, стоп, пачакайце. Мне здавалася, што тут нашыя мусяць быць, не? Сталкеры. Вельмі дзіўна, я згодны, што... Бляха. Вельмі дзіўна, што захоўванне не працуе, але я сапраўды не ведаю, чаму. Я думаю, адкуль яны мяне бачаць? Я ж з ліхтарыкам хожу. Бляха, не, гэта не сумленна. Я так разумею, замест бандитаў сюды прыйдуць сталкеры пасля таго, як мы зачысцім бандытаў. Так? Так, один готовы. Давай, вылазь. Я чекаю тебя. Так, бляха, хлопцы, давайте по одному, кляласка. Так, это готово. Хлопча браў нашу тактыку схавацца ў елцы.
Иди сюда. Где ты? Все, готовы? Бляха, нічога ён не гатовы быў. Гэта я цяпер гатовы. Добра, што захаваліся. А божух, на гэта яшчэ перад... Окей. Так, взять еще. Бежим. Так, гарэлачку выпілі. Давайте адразу заб'ем гэтых. Дзе гэтыя гаўнюкі? Бля, это не крыху нязручна пад гарэлкаю рабіць. Так, стоп, гэта сталкер. А дзе бандиты? Ці мы не дайшлі яшчэ? Чакайце хвіліначку. Ага, бачу, ідуць. Так, трэба выключыць ліхтарык. Так, ведаеце што? Вось што. Так, ліхтарык. Ну я гэта даў. Дзе наступны? Так, спадар пёс, бляха. Я спадзяваўся, што вы будзеце за мяне. Прабачце. Всё? Мне здавалася, іх было трое. Ага, трэці зараз прыйдзе, окей. Шмаляюць. Так, давайте... Ведаеце што? Трэба крышачку падхіляцца. Так. Пачатак пакладзены. -1. Слухайте, як, дарэчы, на стрыме, ну, не надта цёмная гульня. Ну, в сэнсе, яна просто літаральна такая, ну... Жудасць якая. Так, все? Я больш нікога на радары не бачу. Ці лепей хадзіць з ліхтарыкам, каб хоць нешта было бачна. Я не памятаю, ці ёсць тут нешта, ці можна тут знайсці што-небудзь карыснае. Карацей, калі накінуць якую-небудзь схованку, тады і паглядзім. Куль што так. Пашвэндаемся, просто пашукаем. Тое, што на вока трапіцца, тое возьмем. Ну всё. Ідзем да сметніка. Колькі нам спатрэбілася? 2,5 гадзіны. Хмара... Не, я разумею. Не, тут, вось, дарэчы, у гэтым сэнсе. Я хацеў сказаць, што, дарэчы, у гэтым сэнсе тут прыгожа. Ну, то бок тут ноч такая, што сапраўды нічога не бачна. А не як часта бывае ў гульнях.
Почекайте, а хто з ким? Ти хто? Гэта бандиты супраць бандитов? Нічого я не зрозумів. Хто гэта? Только не кажите, что я сталкеров забиваю. Да где? Так, ён яшчэ жывы. Что гэта перастрэлка праз кусты? Ты хто? Бандыт. А чаму бандыты... Не, так яны супраць аднаго чамусьці страляліся. Хіба не? Увага! Викликає командир загону нейтралів. Божухна. Ми вибили бандитів зі стоянки кинутої техніки. Та я тут усіх Думаю, що вибив. без нового бою не обійдеться. Нас небагато, тож ласкаво просимо у гості на допомогу. Ну, почекайте, тут некий хлопець. Я бачу на радари. Так, стоп, там когось дыранули, почекайте. Тебе? Пацаны, спасайте! Колян ліха. Во аптечку. Вялікі дзякуй табе, бывай. Гэта бандзюган? Адзінец. Выглядае як нібыта бандзюган. І... Я, здаецца, зразумеў. Тут адзінцы супраць... супраць бандытаў. Нешта такое, відаць, было. Я просто не паспеў разабрацца, яны адразу пачалі шмаляць адно аднаго. Што за гук? Бляха, зноў набралі вагі. Ну што ты будзеш рабіць? Так. Хлопчик кудысьці пайшоў. Так, мне здаецца, мы ўсіх лутанулі. Хутчэй бы з'явіліся вось гэтыя артефакты. Новы сябар? Так, новы сябар. Зваць... Як тебе зваць? Колян ліха. Слухайте, может, давайте что-нибудь скинем яму? Или ему патрэбны толькі артефакты? Артефакты я якраз пакуль што захаваў бы пры сябе. Пра таго, што нясе груз. Тут ёсць праблема, карацей, вось якраз гэтым. Тут на гэтай лакацыі няма ніводнага гандляра, якому можна было б скінуць зброю. Таму гэта нават не мае сэнсу. Так, стоп. Так, і наколькі памятаю, я адразу сюды прыйду, і зараз пачнецца. Зараз пачнецца. Давайте разладоўваць, пэўна, усё ж. І, магчыма, мы нават недзе тут пакінем большую частку зброю, якую мы здабылі. Бо прадаць сапраўды нам у нас не будзе магчымасці прадаць камусьці. Ці патрэбная нам гадзюка? Ура, за колькі... З іншого боку, є трапнасць, мне здаецца... не, у АК лепей. У АК лепей. Давайте пошукаем. Палову б выкінуў. Я думаю, просто скласці які-небудзь тут... яшчык, можа, недзе побач будзе. О, напрыклад, сюды. Такі абмен зараз адбудзецца.
Так, што яшчэ? Пісталет, да, пісталет я зараз павыкідваю. Я думаю, мяркую, нам ужо не спатрэбіцца. Можна выкінуць адзін калаш, дакладна. Абразанка, я не ўпэўнены, што я буду карыстацца. Калі я не буду карыстацца, у такім выпадку, навошта нам тады патрэбныя патроны для яе? Даць прынамсі адзін скінем. Ну, так літаральна ж гэта так і атрымоўваецца, правильно? Мы ж па сутнасці знаходзім схованкі іншых сталкераў. І каб усё было сумленна, мы таксама пакінем нешта ад сябе. Так это таксама скінем. Ведаеце, што я не буду карыстацца газюкаю, так? І мне у такім выпадку не патрэбныя і патроны для гадзюкі. І мне патрэбна столькі патронаў для пісталета. Ось столькі хопіць. Колькі гэта важыць? 2 кг. Давайте, што, ведаеце што? Да і хер за ім. Всё? Я звычайна кожную гульню, я увесь гэты кал збіраў, я таскаў кожнага трупа. Рыёна, вітаначкі. Як поспехі? Ну мы ўжо вось на наступнай па ліку лакацыі. Пасля вось гэтай самай першай з кардонам. Дайшлі да некага сметніка, даволі паспяхова. Мы пазабівалі вайскоўцаў, вельмі хутка разабралі ўсіх. Па сутнасці выканалі амаль усе квесты, якія былі там. Ну, прынамсі тое, што там, тое, што знайшлі. Всё, рушым наперад. Давайте захоўвацца. Адзінае, што ў меня... Не, захоўвацца не. Адзінае, што тут ёсць нейкая праблема, у меня чамусьці не працуе хуткае захоўванне, і таму патрэбна рабіць вось такі трук. Здароўкі. Без. Здароў, сталкеру, ты дуже ўчасна. На вельмі трэ твая помач. Гэтыя разбойныя вылеткі намагаюцца апанаваць сметнік. Паўгадзіны таму тут быў бой. 3 вырадкам мы скруцілі галовы, а іншыя далі драпака. Але, канешне, неўзабаве вернуцца з памогаю. Нас мала, і яшчэ адна стрэльба будзе карыснаю. Я вас уважліва слухаю. Мы ім пастку учынілі. Яны пойдуць з боку аграпраму і захаду. Калі паможаш нам адбіць іхнюю памогу, то дзякую, мне адбудзем. Добра, памогу. Добра, я так разумею, зараз прыйдуць хлопцы. Дроб каштоўны? Для крывасмокаў. Бляха, гэта праўда. Гэта праўда, дарэчы. Чакайце. Ладно, калі што, ну мы заўсёды ведаем, што... Вони йдуть! Адкуль? Адсюль? Відмінно, хлопці. Висуваємося на позиції. Я пам'ятаю, што адсюль. Так? Ага, бачу. Справді йдуть. Хлопці, порвемо цих виродків. Так, почекайте. Сволотимо! Ну, здорові! Пішла жара! Тобі під сволотом! Де я тут? Розсволотимо! Бляха. Так, колькі засталося? Хаваецца. Давайте на урыв. Где он? Прикривай, я пішов!
Фух. Загинь, калі ласка. Колькі засталося? Капець тобі! Так, гэта дрэва ці... Прикривай! Боже, Я пішов! Я тебе вб'ю, падлюка! Гэта хлопча так памёр. Да колькі іх там яшчэ? Так, я вибачаюся, гэта было Молодці, хлопці! Добряче моїх! вельмі напружна, трэба было засяродзіцца. А ти, сталкери, підійди сюди. Побалакаємо. Зараз паразмаўляем. Можа падхіляцца, ведаеце, што у меня гэтых бінтоў. Это дайце батончыку захаваем. Чаму б не? Ну слухайце, даволі хутка атрымалася. Пакуль што нават неяк не адчуваецца, нібыта гэта апошняя складанасць. Так, і наколькі памятаю, там яшчэ іхнія сябры вось недзе там сядзяць. Зараз так паходзім, пазбіраем. Бляха, ну... Вось гэты хлопчык, канешне, прыгожа памёр. На стылі. Што ў цябе ёсць? Дзякую. Чакайце. Гэта самы першы, які загінуў. Вось гэты цілінь-цілінь, які мы чуем штораз, гэта гук таго, што мы знайшлі чарговую схованку. Ну, то бок, даведаліся пра чарговую схованку. Я так разумею, мы зараз на мапе побачым іх шмат. Ну, мапа тут, канешне, божухна. Яна заўсёды была такая нязручная. Так, а вы хто? Вы адкуль прыйшлі? Так, а нашы ўсе выжылі? Здаецца, быццам бы так. Дарэчы, чакайце. Всё? Так, я наколькі памятаю. Дзе гэтая лухта? Зараз будзем як это... Памятаеце гэты стары кліп, дзе дзяўчына вылівала на сябе ваду? Так і у нас гэта будуць патроны. Пипец. Я спадзяюся, нам увогуле хопіць-то... Ага, я ўжо нават рухацца не магу. Бляха, трэба было з сабою браць хлопца якога-небудзь. Бляха. Нешта сабе так. Тут гэтая схованка, ну, карацей, пра яе трэба ведаць. Тут просто дикая вар'яцкая колькасць патронаў. Нам гэты сябар зараз дапаможа сабраць усё. Як гэтага Бора Брысь будзе ў нас за валізу. Наступныя некалькі хвілін. Так, а як перакінуць усё? Бляха. Відаць, ніяк. Чекайте.
Я, калі шчыра, сам не памятаю, адкуль я ведаю пра гэтую схованку. 1000 патронаў, 1000. Бляха, гэта заплот звалілася. Даць все просто пазбіраем, каб ну не пакідаць на зямлі. Патроны як-ніяк. Але што дзіўна, мы з сабою гэта ўсё не возьмем, бо як я ўжо казаў раней, на гэтай локе няма гандляра. Таму мы хутчэй за ўсё пакінем усё тут. Як схованка для наступнага сталкеру, які сюды прыйдзе. Хаця это, дарэчы, даволі добрыя патроны. І яны для гадзюкі, я правильно разумею? Ладно, будзем пакуль карыстацца калашом. Чакайце, трэба разладаваць усё тое, што мы назбіралі. Вось сталкер тая гульня, дзе пастаянна даводзіцца займацца менеджментам інвентару. Можа, недзе, хіба што бліжэй да канца гульні мы перастанем гэтым займацца. Я спадзяюся. Так, гэта што? Гэта таксама для гадзюкі. І гэта для пісталету нашага патрона. Так, што мы вырашылі наконт... Ведаеце, што давайте возьмем патроны для драбавіка, на всялякі выпадак. Сам драбавік, я мяркую, мы яшчэ знойдзем. Хаця не, у гэтай частцы увогуле ёсць драбавік, ці тут толькі да дубальтоўкі? Я вас не памятаю, калі шчыра. О, а у нас патроны сканчаюцца, дарэчы. Слухайце, а вось гэта не вельмі добра. Можа, у такім выпадку ўсё ж скарыстацца гадзюкаю? Узяць з сабою на ўсялякі выпадак. Бляха, колькі ж важаць патроны? Просто жуда. Все, пойдзем, хопіць. Не, ведаеце што? Скінем яшчэ патронаў для пісталета. Но я не буду гэтым карыстацца, гэта ўжо відавочна. Без, гэта ты? Здароў. Дзякуй, дружа, ты нам вельмі памог. Ці возьмеш падзяку грашыма? З задавальненнем. Так, дзякую. Што гэта за месца? Сметнік, месца, дзе нам месца. Ці бачыш горы розныя ламачы? Туды лепей не ходзь, радыактыўны груз там. Гайгераў лічыльнік пяе, як свіня анучу дзярэ. Тут адзіны зручны праход у глыб зоны. Ну яшчэ апошнім часам бадзюкі заварушыліся. Далей, куды ходзяць абазначаныя сталкеры, дзе тэрыторыя доўгу, яны сунуцца баяцца. А маладзёнаў лупежыць тут бы пацукі, гэта ім як папяросу скурыць. Дык як усім дудкі, то даводзіцца зноўку самому зброю браць. Цямна? Гэта мае жыццёвае крэда. Усюды апагатоў тут. Трэння быць скотам з адзіную мэтую нажытак. Ці ёй якія вялікія будынку на сметніку? У цэнтры стаіць вялікі рынуты ангар. Там даволі ціха, можна нават абначаваць, калі прыпадзе. На захад у бок аграпраму табарок бандзюкоў, якраз адтуль ішлі гіцалі, которых мы нядаўна пастралялі, але адчуваю, што то далёка не ўсё. Дзякуй, дзякуй. Вельмі прыемная размова. Мне ад цябе нічога не трэба. Так, зноў крышачку распагодзілася. Прыемна, калі надвор'е добрае, няма дажджу. Слухайце, а тут ёсць нешта на самім сметніку?
Бляха, я сёння... Хлопец гэты. Нешта, што можа быць карысным. Ці гэта трэба чакаць, пакуль не з'явяцца... пакуль мы не даведаемся пра тайнікі. Давайте, раз ужо мы тут... Дзе наша газюка? Давайте зараз зачыстім канчаткова гэтых бандытаў. Так, яны першыя мяне заўважылі. Самы час захавацца. Куды ён ідзе? Слухайце, ведаеце, што гэта было даволі хутка. Так, бяжыць. Я бачыў. Просто па статам, калі так глядзець, гадзюка нібыта горш за калаш. Але так па адчуваннях, ну хаця, можа мне... Не ведаеце, не, гадзюка гэта кал. Караце, ведаеце, што лепей страляць па аднаму патрону? Дзе ён? Это я цябе зараз мачкану. Адзін застаўся. Так, ну, амаль што. Всё. Не, ці не ўсё. Хто яшчэ... Ну, калі ласка, загін. Ну ўсё. Спадзяюся, мясцовым тут будзе цяпер спакайней. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мне не падабаецца гэты гук. Давайте часова здымем артефакт, каб прыпыніўся крывацёк. Все, прыпыніўся. Вешаем назад. Так, куды нам далей? Я зараз хуценька пазбіраю з трупаў усё, што нам трэба. Я памятаю, што тут ёсць артефакты, але тут, ну, нешта паспрабаваць здабыць будзе вельмі складана. Ладно, ведаеце, што мы паспрабуем. Паспрабуем. Так. Давайте пакуль што часова скінем вось гэта. Так. Захаваемся і паспрабуем здабыць артефакт. Я бачыў там пару штук. Дзе мой болт, калі ласачка? Бляха, ну мне ж не дадуць туды прайсці. Так, а куды артефакт улетеў? Стоп, гэта нормально? Што гэта было? Куды яны улетелі? Бляха, ну супер. Не-не, што і гэты зараз уляціць? Ці што? Карці, як я і казаў, тут прайсці, ну, проста немагчыма. Ай-яй-яй. Не-не-не. Тихо. Тихо. Фух. Да як тут прайсці-то?
Я не разумею. Сюдой? Ось так? Так, ось сюди. Куди далі? Окей. Так, сюди. Блях, як подумаю, що нам треба буде гэтым же шляхом назад вертацца. Так, некая дрэнная ситуация. Бляха, далей-то куды рушыць? Видите что? Всё, я побег, я не могу больше. Ты патрабую нейкую немаверную часу, каб гэта здабыць усё, яно таго не вартае. Вось што. Пойдзем зноў на сметнік. Вяртаемся. Так, што адбываецца? Божухна. Я думаў, зараз ігра вылеціць. Бляха, тут сябры іх не прыйшлі на дапамогу. Стой, не рухайся. Не хавайся за слупом. Бляха. Где кто? Я памятаю, што тут заўсёды нехта будзе спрабаваць. Адкуль? Заўсёды будзе нехта спрабаваць адбіць гэты сметнік. Перажыць гэта немагчыма, карацей. Бляха. Ай-яй. Так, пачакайце. Скарыстаемся дапамогаю сябра. Пойдзем. Просто паглядзіце зараз на радар. На ўсе гэтыя шэрыя кропкі. Это ўсе загінулыя. Сюды літаральна людзі прыходзяць, каб загінуць. Так. Пойдзем у нашу схованку, куды мы складзіруем усе нашыя рэчы. Пакладзем тое, што мы зараз назбіралі. Зноў зоймемся менеджментам інвентару. Спадзяюся, апошні на сёння. Так, тут уже нейкі хлопец флексіць. Даволі прыгожай позе. Цяпер іх двое. Так, ну што, глядзім. Давайте разладуем усё тое, што мы назбіралі. Мне, дарэчы, спадабалася, нягледзячы на тое, што па статкам выглядае быццам бы гадзюка гор за АК, але страляць з яе нашмат прыемней.
Тому, магчыма, я ўсё ж адну з сабою буду таскаць пакуль што. А лікар йому: це тебе, шановний контролер, попереджає. Але Так, окей. лікувати можна, і рецепт простий. Значить, як Добра, што тут у нас? обов'язково пляшку контролерові віднеси. А то не приведи, господи, сон. Ну, ось гэты, пэўна, у самым добрым стане. Спасибі вам, лікарю. Та немає віку. Гэта і мы скінем. Це тобі за лікаря спасибі. Дуже вже воно, знаєш, Гэта таксама приємно. і вось гэта. Калаш вось гэты мы пакінем, гэты мы скінем і скідваем. Так, не, вось гэта нам спатрэбіцца. Скідваем кожны пісталет, які мы здабылі. Я ім ўсё адно не карыстаюся. А возьмем яшчэ патронаў для гадзюкі. Нешта даволі хутка яны страчваюцца. Так, гэта патроны для пісталету. Скінем. Гэта зноў жа для гадзюкі, але у нас ёсць лепей. Досвідчений сталкер до свого джипа. Тут раз бачить поруч з машиною контролер вовтузиться. Ну, Так, што яшчэ можна скінуць? А ну гай звідси, поки цілий. Чаго яшчэ можна пазбавіцца? А то, значить, образився і каже: ні, ну ти здоров. Можа, ведаеце, што трэба ежу папрадаваць Мені крыху. твоя розвалюха А, А сталкер оце свою лінію гне. Я сказав, пішов геть. Так, вось гэтыя патроны таксама скінем, нам столькі не патрэбна. Да і наогул, ведаеце, што дзеля справядлівасці я ўжо не буду пісталетамі карыстацца. Ну, гэта амаль што відавочна. Я вось гэтую фору хіба што пакіну. Гэты важыць амаль кілаграм, я яго скіну. За тиждень підошвів. Ох, як не хочеться мені за хабаром сьогодні плести. Ды і форы, ведаеце, я і форы, пэўна, скіну. От би вдома опинитися Няхай оно ўсё тут паляжыць. в гамачку. Гэта ўжо дакладна, я не буду карыстацца больш ніякімі пісталетамі. Гэта не мае сэнсу. Возьмем адзін абрэз. І што яшчэ? Давайте паспрабуем. Молодий сталкер зону. Тут бац, озеро. Інше маленьке, а на карті його нема. Ну, хлопець, туди-сюди. Як Паспрабуем, можа, нешта зустрітися боязкою, як краще обійти продать? без солода. так? Глянь, мужик якийсь неподалік стовбичить. І ні на солдата, ні на найманця. Нам не столькі скидаєш. ежы не Ну, патрэбна, зовсім гэта ніяк. дакладна. Зрадів, значить, молодий. І до того побіг. Так і так, мовляв, а не підкажете, шановний, як би мені озеро оте обійти? Вось так, Той наприклад. каже, мені теж у той бік. Так що пішли разом. Ідуть. Так. Добре так. Скільки ваги? Ну, молодому, ну, думати Мгм. якось стало. Мені за Починає максимум, але може яшчэ нешта можна От прадаць. каже, здорово бути тертим сталкером. Не шугатися кожного шерегу зброї. Можна, до речі, йому медузу А скинуть. в мужика того чогось взагалі ствола не було видко. Ну і починаю той. Ну, Одну. старший, типу, приколюватися. А що ми, до речі, Взагалі боятися. на собі Ну, таскаємо? каже молодий. Ну цих монстрів, контролери. Кам'яна можуть відчувати. кветка. Мужик камнєва так кров. почав і каже якось навіть ображено. От ти дурень. Так, гэта зараз, наскільки я розумію, заруїнилося задання для Але ж нас, контролерів, для Жевжика. Про те, що ми не віддали йому куртку, якою ми зараз самі користаємося, бо у нас літерально іншого нічого не було, плюс я надає реген, ну, короче, гэта топ. Давайте медузу, певно, ми одну йому продадим, ось гэтому хлопцу, каб не таскать з собою. Я разумею, што пэўна ў бары можа гэта будзе нават больш выгадна, але пакуль мы дойдзем да бару. Можа гарэлкі яму А таксама. ось таке, хтось знає? Так? Піймали якось найманці сталкера. Ну так крыху лепей. До колодязя, занурили його головою. Так крыху лепей. За хвилину дістають і питають. Ведаеце што? Давайте зараз захаваемся. Бабло єсть? Він їм немає. Я мяркую, можа крышачку ўжо адпачыць. Ёсць там хто зараз стрыміць? Бабло єсть? Немає. Ще раз занурили. Ёсць Шаграэль. Артефакти. Бабло єсть? Граю у Dead Той Space. не витримав. Хлопці. Давайте завітаємо до Або Шаграэля, пускайте господарства. липше, або тримайте довше. Там же ж Звітаємо до яго. Не видно нічого. З гэтай гульнёй мы на сёння будзем скончваць. Дзякуй усім, хто завітаў.
Дзякуй вялікі. Дзякуй спадарству, якое займалася перакладам гульні. Вельмі прыемна бачыць беларускую. Вы неймаверныя. Я разумею, колькі працы трэба было зрабіць. Хэтхампер, дзякуй таксама, што быў са мной увесь час. Я не ведаю, калі наступны стрым, на наступным стрыме будзе сталкер, але калісьці мы яго дакладна яшчэ запусцім, каб крыху згуляць. Гэта дакладна. І што? Як я ўжо казаў, дзякуй усім, хто сёння прысутнічаў. І давайце завітаем да Шыграэля. Так? Мяркую, вы, спадзяюся, будзеце не супраць. Шыграэлю таксама будзе прыемна. Так, і што? І да пабачэння. Да пабачэння ўсім. Спадзяюся, яшчэ пабачымся. Ты спазнил.